Мы ў жывым эфіры і сёння гэта незвычайны эфір. Сябры, сёння апошні дзень ініцыятывы беларусаў свету, якая называецца эстафета салідарнасці галасы праз межы. Гэтая эстафета доўжылася некалькі месяцаў. Яна аб'яднала беларусаў з розных краінаў і сёння яна сканчаецца, а з гэтай нагоды мы на Еўрарадыё вырашылі правесці стрым. Ён будзе такі крыху больш доўгі, чым нашы звычайныя стрымы. І мы вам пакажам гэтых беларусаў па чарзе аднаго за адным ці адну за адной, якія ўдзельнічалі ў гэтай эстафеце, раскажам, што яны рабілі, а дакладней яны раскажуць вам пра гэта самі. Як звычайна падчас жывога эфіру вы можаце задаваць нам пытанні, дзяліцца сваімі меркаваннямі, мы будзем на гэтыя пытанні адказваць. Ну і стаўце, калі ласка, лайкі і дызлайкі гэтаму відэа. Чым больш лайкаў і нават чым больш дызлайкаў, тым лепш алгарытмы Ютуба рэагуюць на відэа і тым больш у нас гледачоў. А каб патлумачыць вам, што ўвогуле за такое была гэтая эстафета галасы праз межы, у нас у студыі Ірына Маклейн з дыяспары беларусаў у Шатландыі. Прывітанне, Ірына. Вітаю, Павел. Ну, Ірына ўжо бывала ў нашых стрымах са Змітром Лукашуком, але ўпершыню мы вітаем яе ў студыі. Ну і першае пытанне маё, уласна кажучы, яно ўжо агучанае. Распавядзіце, калі ласка, калі можна, ну, у двух словах, да, што такое эстафета салідарнасці галасы праз межы, хто ў ёй удзельнічаў, дзеля каго вы гэта ўсё рабілі? Павел, па-першае, дзякуй за падтрымку, за інфармацыйную падтрымку. Выбачаюсь, у меня трошкі з голасам такая згубіла голас праз хваробу, але буду трымацца. Першае, дзякуй за падтрымку, таму што гэта нам вельмі не хапае. Дыяспара гэта та частка беларусаў, якая трошку у цяні знаходзіцца цэлы час, але ж аб чым эстафета? Эстафета мае две простыя мэты. Гэта зламаць брэнд Лукашэнкі і прыцягнуць увагу да праблемы існуючай палітвязняў. І гэта тыя праблемы, якія сёння перад намі стаяць, і яны такія ўзаемазамяшчальныя ў сэнсе, таму што калі не будзе Лукашэнкі, не будзе палітвязняў, але калі мы не будзем казаць і спрабаваць рабіць, каб скінуць Лукашэнку, палітвязні будуць сядзець за кратамі. Але я так разумею, што мэтавая аўдыторыя была, ну вот, не я, не мы, да, і брэнд Лукашэнкі, атрымліваецца, за мэту было зламаць, ну вот, не ўнутры нас. Хаця это таксама актуальная задача, ў прынцыпе, да? Вось, але гэта ўсё было накіравана ў нейкі іншы бок, так? Так, гэта накіравана на замежнікаў, гэта ініцыятыва прыйшла асобна ад мяне ў тым сэнсе, што праз 25 гадоў я жыву за мяжой, і цэлы гэты час я ўжо стамілася распавядаць пра тое, што Беларусь гэта не раўно Лукашэнка. Беларусь гэта цудоўная краіна ў цэнтры Еўропы. Беларусь гэта самая вялікая краіна ў Еўропе, у якой няма прамога доступа да мора. І гэтыя рэчы не было, і зараз у нас няма магчымасці аб гэтых рэчах распавядаць, таму што Лукашэнка, ці нам спадабаецца гэта ці не, трымаюць усю павестку сваёй асобай 30 гадоў. То бок, калі вы недзе за мяжой загаворваеце пра тое, што вы з Беларусі, вы адразу чуеце, што? Этот Лукашенко там, да, у вас? Па-першае, я чую, залежыць у якой краіне. Калі я жыла ў Англіі, цэлы час мне казалі, ну так ты з Расіі. Не, кажу, не з Расіі, я з Беларусі. Ага, ну а дзе тая Беларусь? Каля Расіі? Ну так з Расіі. У іншых краінах, чым далей, тым сітуацыя такая цяжэйшая, бо у некаторых краінах і не ведаюць на мапе, дзе тая Польшча, дзе тая Украіна, ведаюць, дзе Расія. Таму гэта лягчэй усяго людзям паказаць на мапе. Але ж, як вы кажаце, калі чуюць людзі Беларусь, гэта такі, трошку такі усмех, ну гэта там нейкі там дурань, нешта робіць, дыктатура мы ведаем. І ўсё, і скончваецца. Больш інтарэсу няма. І гэта
то, з чым сутыкаемся мы, беларусы, за мяжамі. А чаму так? Можа быць, у іх у прынцыпе няма інтарэсу да іншых краінаў. Можа быць, Беларусь не ў такім асаблівым становішчы, як вы думаеце? Ці проста ёсць такі перакос інфармацыйны? Не веру я ў то, што Беларусь не цікава замежнікам. Веру ў то, што перадусім гэта нашая справа, гэта наш абавязак зацікавіць замежнікаў Беларусю. Таму што пазіцыя ахвяры мне не блізкая ні ў асобным жыцці, ні ў палітычным, ні, мне здаецца, у такім антрапалагічным. Таму тое, што атрымліваецца сёння з Беларусю, 30 гадоў за кратамі у нас не было магчымасці. Перад гэтым мы былі часткай звязу, і нас успрымалі як аднаго з меншых братоў. А потым і гэтая магчымасць была страчана, бо праз 30 гадоў толькі маркетынг працуе лукашэнкаўскі. Наш маркетынг не працуе, на жаль. Вось пішуць у каментарах да трансляцыі: Фінляндыя побач з Расіяй, але ніхто не лічыць Фінляндыю Расіяй. Значыцца, вось гэты трэк свабоды, які ў іх быў, доўгі трэк, ён як бы ўжо спрацаваў, а ў нас такого трэка не было. Як вы планавалі памяняць гэтую сітуацыю? Па-першае, Павел, гэта не праца на адзін дзень. Гэта не атрымаецца тое, што мы прыйшлі, распавялі, ўсё цудоўненька намалявалі, і ўсе, цэлы свет зацікавіўся беларусу. Не, гэта так не робіцца. Будуецца так, як і Лукашенко будаваў свой бренд не адзін год, і нам таксама гэта будзе трэба рабіць, гуляць у доўгую. Таму што гэта такія маленечкія кропачкі, аб зацікавіць людзей, што, магчыма, ёсць падобнага паміж іх краінай, дзе людзі жывуць, і Беларусю, ці ніякія, не ведаю, апазіцыйныя такія рэчы, супрацьлеглыя. Немагчыма уверыць у тое, што мы гэта зробім за адзін дзень. Першае, што мы хочам рабіць у рамках эстафеты, гэта наша першая спроба, і ў наступным годзе мы вернемся і будзем рабіць гэта зноў. Гэта зацікавіць людзей, якія жывуць па нашых краінах. Напрыклад, я жыву ў Брытаніі, але не люблю казаць, што я жыву ў Брытаніі. Гэта ўсе ведаюць пра мяне. Я кажу, што я жыву ў Шатландыі. У Шатландыі вельмі моцная такая аналогія з Беларусю. Вельмі. Таму што незалежнасць Шатландыі працягвалась стагоддзямі, толькі 300 апошніх гадоў. На жаль, Шатландыя спала пад аковамі брытанскай імперыі. Але шатландцы вельмі добра памятаюць, што такое незалежнасць. І таму, напрыклад, у Шатландыі я раблю гэтую паралель. Гэта незалежнасць і такое імкненне да унутранай і міжнароднай свабоды і міжнароднага прызнання як краіны. І дзеля шатландцаў гэта вельмі адгукваецца. У іншых краінах людзі падыходзяць пад іншым углом. Мы робім тое, што не... Мне здаецца, тое, што мы павінны былі рабіць ужо пар гадоў таму, але пачуццё віны, пачуццё цяжкасці, яно з намі цяглася, таму што мы этычна не маглі пра сабе распавядаць аб нечым іншым, неж аб негатыўнай павестцы. Мне здаецца, што гэты час зараз надышоў, ён тут. То бок у шатландцаў такі трэк вельмі падобны да нашага. Толькі ізноў жа у нейкай далёкай мінуўшчыны, а тады, значыць, ім блізка і зразумела. Вельмі цікава. І Кастусь Каліноўскі, і народны герой Уільям Волас. Там, где-то 5-6 стагоддзяў розніцы ў них, але гэта не так важна. Гэта адзін шлях. Гэта адзін шлях да свабоды, і гэта барацьба за сваю незалежнасць праз тое, каб ведалі аб краіне на міжнародным узроўні.
пра Шатландыю ведаюць, праз такія праз рэчаістасць такую звычайную, праз віскі ведаюць пра Шатландыю, праз, я не ведаю, ласося нашага там супер знаёмага. Мне хочацца, каб пра Беларусь таксама ведалі, каб людзям было цікава, чаму такая цудоўная краіна ў цэнтры Еўропы знішчаецца. Якое вы правялі мерапрыемства? Я так разумею, што ў розных краінах праходзілі розныя мерапрыемствы. Беларуская дыяспара арганізоўвала іх для мясцовых жыхароў у разліку на тое, што менавіта яны будуць іх аўдыторыяй. Што было ў вас? У Эдинбургу, я так разумею, так? У Эдинбурзе у нас была імпрэза. Мы рабілі, як мы жартуем, мерапрыемства пад ключ, бо кожная дыяспара, якая хацела далучыцца, яны маглі ўзяць уже падрыхтаваны сцэнар, усе графіку і толькі крокі паступаваць па кроках і ўсё зрабіць. Гэта было вельмі лёгка. Мы рабілі імпрэзу «Пазнаёмся з Беларусю», у рамках которой мы распавялі шатландцам аб тым, што такое Беларусь і дзе яна знаходзіцца. Супер цікава і супер бамбічна зашоў наш квіз пра Беларусь. Это было насамрэч вельмі такое цёплае адчуванне. І потым мы рабілі павукоў. Кожны госць з сабой дамоў панёс павука. Мы смажылі дранікі. Я ведаю, што ў каментарах зараз... Што такое павук? Што такое павук? Я думала, што... Мы рабілі павукоў. Кожны дадому панёс павука. Тут ва ўсіх гледачоў цудоўных арахнафобіяй. Не, слухайце, цудоўных ахвярных павукоў з саломы, які таксама распавядае пра нашу гісторыю, бо мы бегам гэтага распавядалі аб тым, чаму павукі рабіліся у вёсках, чаму гэта было ахвяра людзей, ахова людзей ад усяго дрэннага, і таксама гэта паганская культура вельмі адгукалася з шатландцамі. Потым мы варылі ўзвар, потым мы смажылі дранікі, і потым мы танчылі лявоніху, якая вельмі падобная на нацыянальны шатландскі танец Highland-Dance. Калі шчыра, мне здаецца, што і беларусу было б цікава паўдзельнічаць у такім мерапрыемстве, але для шатландцаў, відаць, была сапраўдная бомба. Так. І мы рабілі тое, што каментавалі людзі, што такія звычайныя рэчы, праз звычайныя рэчы, праз такія трывіяльныя рэчы мы дапамаглі людзям даведацца аб нечым зусім новым. Слухайце, Ірына, я так разумею, што адной з мэтай было сабраць грошы для палітвязняў. То бок, калі у нас эстафета салідарнасці, то мы адразу ж працягваем у галаве з палітвязнямі, таму што палітвязні — гэта галоўная на сённяшні дзень боль, які аб'ядноўвае усіх прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. І мне здаецца, што з гэтым зборам грашоў нешта пайшло не так. Я адкрываю на байсоле, дарэчы, сябры, пакуль вы збіраецеся, Ірына, з адказам, ёсць на байсоле збор, і там спасылачка на яго ўжо ёсць у каментарах да гэтай трансляцыі, крыху вышэй у чаце, і вы можаце зайсці і падтрымаць. Мы ўсе памятаем, што быў такі марафон салідарнасці з палітвязнямі 1,5 года таму, калі мы сабралі вельмі шмат грошай, у тым ліку з медыямі, разам і з актывістамі, і з дыяспарамі на падтрымку палітвязняў. Сёлета гэтага марафона не было па розных прычынах, можа быць, калі-небудзь пагаворым пра гэта. Але можна заданаціць праз эстафету, але ўсяго толькі бачна, што замах такі быў вялікі, вы хацелі сабраць, ці планавалі, ці там, я не ведаю, праграма максімум была, 500 000 еўра, а сабралі толькі 6,5 тысяч. Што пайшло не так? Глядзіце, я падрыхтавана заўсёды і адчынена да канструктыўнага фідбэку. І гэта быў такі навучальны працэс. Тое, што мы рабілі насамрэч праект у гэтым годзе без ніякага фінансавання. Мы рабілі яго самі, і гэта было цяжка.
І таму я магу сказаць, што праз гэта у нас не было фандрейзінг стратэгіі. І мне здаецца, што тое, што пашло не так, таму што у нас не хапіла рэсурса распрацаваць стратэгію фандрейзінга. Мне здаецца, што гэта не страчаная магчымасць, але тое, што не атрымалася ў гэтым годзе, мы ўсё прааналізуем і наступным годзе вернемся з лепшай стратэгіяй. Таму што мы ведаем, што замежнікі данацяць на розныя ініцыятывы. Тое, што мы здесь зрабілі ці не зрабілі, гэта была недапрацоўка з нашай стараны, таму што ў нас не хапала рэсурса. Тое, што мы ўбачылі таксама, тое, што нам трэба шукаць рэсурс на лезе ангельскае слова. А якое ангельскае? Delivery. Доставка. Каб праект... Это хутчэй distribution, мне здаецца. Каб праект у наступным годзе спрацаваў добра, нам трэба рэсурс. І таксама на фандрейзінгавую стратэгію нам трэба прафесіяналы. І мне здаецца, што гэта не страчаная магчымасць, але гэта трошку такі экспірыенс, які нам трэба атрэфлексаваць, паглядзець, што мы зрабілі так, што не так, каб у наступным годзе вернуцца з лепшым attitude. Ну, карацей, з лепшым вынікам, мне здаецца, з лепшым падыходам, то бок з аднаго боку класная навіна, но вось дазволю сабе крыху пажартаваць, да все там абмяркоўваюць, што нейкія шалёныя мільёны атрымліваюць дэмсілы, да, эстафета была зроблена без іх, без падтрымкі на свае грошы. Напраўду, ніякіх шалёных мільёнаў не было, але галоўны вынік, галоўная выснова гэтага года таго, што, ну і вось для мяне, напрыклад, гэта класна, што это прагучала, тое, што калі ты збіраешься збіраць грошы, то у цябе перад тым ужо мусіць быць нейкія грошы і каманда на гэтыя грошы сфармуляваная і гэтак далее. То бок, каб сабраць шмат, трэба нейкую частку ўкласці. І насамрэч, Павел, каманда у нас была цудоўная. У нас былі, насамрэч, мэтры праваабаронцаў, у нас байсол у камандзе, у нас дысідент бай, у нас краіна для жыцця ў камандзе, народныя амбасады мы, бай-хелп, але ж праз дзённую працу нам не хапіла рэсурса, каб распрацаваць фандрейзінгавую стратэгію, бо у нас не было грошаў. То бок вы вся гэтая актыўнасць, яна была проста пасля працы, да? Так, насамрэч. У 8 гадзін там, насамрэч. 10, да? Насамрэч. Сябры, я дзякую, па-першае, Ірыне Маклейн. Яна як такі рухавічок, да, гэтая эстафета пачала наш стрым. Далей, я спадзяюся, у нас тут вялікая праграма, я спадзяюся, што ніхто не пераблытае ні час, ні гадзіннікавы пояс, да, ні вось гэта вось усё. І ўсе да нас далучацца ў час. Вось крыху спазняецца, але далучаецца да нас Франак Вячорка, старшы дарадца Святланы Ціхановскай. Прывітанне, Франак. Ці бачым мы зараз Франака? Ці чуем мы яго? Скажы што-небудзь, паласка. Ёсць. Я вас бачу і чую, так, я тут. Ну, слухай, рады цябе бачыць, няхай з невялічкім спазненнем. У мяне да цябе вось такое пытанне. Ну, я неяк пачаў адразу на ты, таму што мы ў жыцці на ты, вось крыху хіба нефармальна, але вось недаўна я бачыў у тэлеграм-канале Святланы Ціхановскай карткі. Яны якраз былі прысвечаныя праблеме палітвязняў, і там была такая цікавая думка пра тое, што лозунгам «жыццё кожнага бесцэнна» можна маніпуляваць. Што тут да чаго, як гэта працуе ўвогуле? Хто спрабуе маніпуляваць, разгойдваць дэмсілы, парушаць нашу еднасць? Ну, бо мы вось тут пра палітвязняў, у прынцыпе. Ну, я думаю, што рэжым жа выкарыстоўвае палітвязняў і, ў прынцыпе, рэпрэсію ў сваіх уласных мэтах. Выкарыстоўвае як закладнікаў, разумее, што людзі безабаронныя, што ў людзей няма падтрымкі, няма нейкага выхаду. І калі чалавек у зняволенні, то яго можна прымусіць і нагаварыць на сябе,
записываюць гэтыя пакаянныя відэа, прызнаюцца ў злачынствах, якія ніколі не здзяйснялі. Можна палохаць родных, прымушаць адмаўляцца ад сваіх пазіцыяў, ведаючы, што ёсць закладнікі ў турмах. А зараз і людзі, якія ў міграцыі апынуліся, яны таксама маючы закладнікаў, яны вымушаныя там пазбягаць нейкіх публічных сустрэчаў, менш там свяціцца ўдзельнічаць у грамадскім жыцці. Ну а калі канкрэтна гаворыць пра абмен, то кажуць, нам трэба адмовіцца ад сваіх каштоўнасцяў, ад сваіх ідэяў, пакланіцца Лукашэнку, прызнаць, што ты там бог, фюрер, і будзем цябе вечна любіць. Вось, гэта таксама маніпуляцыя ў сваіх мэтах. То бок, ён нам кажа, калі вы хочаце, каб я іх не застрэліў, то вы павінны прыпусці на каленях, альбо там Латушка павінен здацца там на ўзамен на пачобута. Вось мы кажам пра такую маніпуляцыю, таму трэба акуратна і сумнеў, што жыццё кожнага чалавека найвышэйшую каштоўнасць мае, але з іншага боку мы дабіваемся вызвалення кожнага і ўвогуле змены такой практыкі. Потому что мы ж не можем ўсё жыццё жыць у атмасферы, калі наши там родныя ў зняволенні. Вот такі падыход. Я напрыклад таксама маю вельмі шмат сяброў і нават супольных сяброў з вами, Павел, якія таксама ў турмах, так, і я разумею, што я магу нашкодзіць, і нават гэта, і нават цяпер я мею вельмі шмат што стрымлівае, каб рабіць нейкія рэчы, каб не нашкодзіць. Я, напрыклад, вось вымушаны цяпер спыніць перапіску з кучай знаёмых сяброў родных, блізкіх, толькі таму, каб не нашкодзіць тым, хто ў турмах знаходзіцца. Вось, таму што я ведаю любое слова, нават слова падтрымкі ў пабліку, у падтрымку любого палітвязня можа іх паставіць альбо там прывесці ў шыза. І вот гэтага не хачу, і таму я вось вымушаны быць больш асцярожным. То бок галоўная праблема, яна такая агульная. Тое, як таталітарныя, аўтарытарныя рэжымы спрабуюць хакнуць дэмакратыю. Да, яны вось гэтую безумоўна правільную думку пра тое, што жыццё кожнага важнае, яны выварочваюць вось прыкладна так, як было сказана. Да? Ну тады, калі вы не хочаце, каб мы іх расстралялі, то гэта наратыў. Самараспускайцеся, да, значыцца, ліквідуйцеся і гэтак далей, і гэтак далей. Так. Але мне здаецца, што вось апошняе пытанне да цябе, таму што крыху дрэнная сувязь, але мне здаецца, што без перамовы ўсё ж такі ніяк, да? Вось што ты думаеш з гэтай нагоды? Не, мы ж самі за перамовы, і з 2020 года збіралі подпісы, 800 000 чалавек падпісаліся. Мы за перамовы, за выхад сітуацыі. Беларусы выходзілі мірна, каб паказаць нашу настроенасць на канструктыў. Але ўвесь гвалт і ўсе здзекі, ён быў менавіта з боку рэжыму. І зараз мы бачым, што мы ж самі за дыялог. Але рэжым робіць все, каб гэта не адбылося. Першыны выварачваюць словы дыялог. То бок, да, мы гатовы да дыялогу, але пад словом дыялог яны разумеюць нешта іншае. Яны разумеюць размовы там з Байденам ці там Шольцам пра тое, каб тыя знялі санкцыі, мы вам прададзім столькі-то палітвязняў узамен на зняцце нейкіх санкцыяў, і ў іх разуменні гэта дыялог. У нашым разуменні дыялог, калі беларусы з беларусамі сядаюць, можна з міжнароднай медыяцыяй і вырашаюць нашыя праблемы. Як выйсці з этой сітуацыі, як правесці рэформы, як зрабіць так, каб вінаватыя панеслі адказнасць, але беларускія інтарэсы яны ад гэтага не пацярпелі. Як вывесці Беларусь з гэтай татальнай залежнасці ад Расіі. Такога дыялогу, такіх перамоваў рэжым не хоча. Ну а калі гаворка пра нейкія канкрэтныя, там, напрыклад, перамовы пра вызваленне палітвязняў, то яны ў прынцыпе ж вядуцца. І ўвесь гэты год вялікая колькасць дыпламатаў, замежных чыноўнікаў, там спецслужбаў рабілі намаганне. І нам пра многае з гэта вядома, многае там за кулісамі засталося. Увесь гэты год была спроба. І ўвесь фідбэк, які мы чуем, тое, што рэжым пакуль не гатовы. Просто для рэжыму пакуль палітвязні гэта не такая праблема, каб для яго рабіць нейкія саступкі ў палітыцы. Ну, я кажу, давайте вызвалім гэтыя 30 чалавек, Лукашенко падпісвае дакумент, яны мілуюць 30 чалавек, так? Але каб зрабіць нейкую істотную змену, вот, яны ўжо не гатовыя. Тады ўжо Лукашенко думае, я пакажу слабасць, а раптам гэтыя людзі зноў выйдуць на вуліцу, а яны пойдуць у прэсу на Еўрарадыё выступаць, і думае, не, я не буду это рабіць. І атрымліваецца, што для яго, напрыклад, захаваць гэтых палітвязняў у турме больш каштоўна, чым вызваліць і атрымаць нейкія магчымасці там для дыялогу там ці змены ў адносінах. То бок, апошняе, што прагаворым, вось гэты ізноў жа прапагандысцкі наратыў, які раздзімаецца, я бачыў яго шмат разоў у соцсетках, пра тое, што
офіс Светланы Ціхановскай ці сама Светлана, яны супраць таго, каб палітвязні выходзілі, што это типа невыгодна, да, гэта ўсё просто трызненне. Як бы працэсы ідуць, перамовы ідуць, просто з іншага боку таксама мусяць быць саступкі нейкія, мусяць быць выкананыя нейкія умовы. У нас першая мэта ў кожным дакуменце, у кожным споклічы, у кожным выступе гэта вызваліць палітвязняў, прыцягнуць вінаватых да адказнасці, правесці новыя свабодныя выбары. Мы это просто як мантру паўтараем, у гэтым мэта нашага існавання вызваліць палітвязняў. І мы разумеем, што для гэтага вызвалення трэба рабіць ціск на рэжым, міжнародная кампанія салідарнасці, дапамагаць рэпрэсаваным, каб было каго вызваляць, і каб людзей там просто не загнабілі ў гэтых турмах, і каб сем'і адчувалі сябе неізаляванымі і забытымі таксама. І таму гэта трызненне. Нас мэта вызваліць. Зараз пачаўся працэс гэтых вызвалення па гуманітарных прычынах. Окей, гэта вельмі добра, давайте яму спрыяць. Але давайте тады яго не мяшаць з палітычнымі зменамі. Вызваленне ўсіх, конечно, гэта ўжо палітычная мэта, гэта будзе сведчыць пра змену палітыкі. Вось гэтыя жэсты гуманнасці Лукашэнкі таксама добрая справа, людзі выходзяць на свабоду. Але як толькі мы пачынаем дабаўляць сюды палітычны кампанент і абменьваць вось гэтыя вызваленых з гуманітарнага спісу на нейкае зняцце санкцыяў, мы вельмі ускладняем, і мы можам толькі нашкодзіць гэтаму працэсу. Вось калі Лукашенко хоча паказаць гуманнасць, хай ён яе паказвае. Але не трэба адразу ставіць умову абмен на санкцыі, якія ўвогуле ўведзеныя былі за вайну. Дзякуй вялікі. Першы дарадца Светланы Ціхановскай Франак Вячорка быў у нашым стрыме прысвечаным эстафеце салідарнасці «Вы галасы праз межы». Да пабачэння, Франак. Дзякуй. А зараз мы зробім невялічкую такую лірычную паузу і паглядзім відэа, якое уласна для гэтай эстафеты знялі беларусы з усяго свету. Гэтае відэо, ў прынцыпе, яно якраз мусіць для замежнікаў неяк паказаць, што такое Беларусь, хто такія беларусы, адказаць вось на гэтае пытанне. І як гэта атрымалася у завадатараў эстафеты, давайте ацэнім, пішыце ў каментарах пра вашыя ўражанні. Як пазнаёміцца з Беларуссю за 5 хвілін? Можна даведацца праз Google. Ён выдасць сухія факты пра сталіцу, тэрыторыю, насельніцтва і некалькі клішэ пра чыстыя вуліцы і бульбу. Але лепш запытацца ў саміх беларусаў і беларусак. Іх асабістыя гісторыі вытканыя з пахаў, смакаў і ўспамінаў. Гэта і ёсць сапраўдная Беларусь, што нас яднае і якой мы ганарымся. Знаёмцеся, Беларусь – гэта прырода. Беларуская прырода – гэта лясы, азёры, рэкі, бяскрайнія палі. Моя асабістая беларуская прырода – это паход з бабуляй у Чарніцы, рэчка, у якой мы ў дзяцінстве купаліся, Лана называецца, і паход у сасновы лес у грыбы, якія я так і не навучылася знаходзіць. Для меня это болото, озера и лес, места, где можно сесть с удочкой в камышах и половить рыбу. А для меня это озера, озера и озера. Синее, блакитное, пригожее. Беларусь – гэта культура. Беларуская культура падобная на цыбулю. Ёсць нейкія самыя простыя, самыя вядомыя традыцыі, нейкія спевы, нейкія легенды. Аднак, чым больш паглыбляешся ў эту культуру, тым больш знаходзіш новага. Гэта Скарына і Філіпенка. Гэта Быкаў і Знак. Гэта Караткевіч і Горват. Станюта і Белахвосцік. Паланез Агінскага і народны альбом. Купаленка і Муры. Для меня это, в первую очередь, Короткевич и песняры Мулявина. Янка Купала, Якуб Колас и Василь Быков. Гэта тое, чым мы дыхаем. Беларусь – гэта буйныя гарады і маленькія мястэчкі. У нас, у беларусаў, вельмі развіты лякальны
патриотизм. Для меня главное место – это то место, где я родился и где прошло мое детство. Это город Новоулкомль Витебской области. Лучше Бреста нету места. Я дагэтуль мару жыць у Менску, хаця пажыла ўжо і ў Лондоне, і ў Маскве, і ў Варшаве, і ў Вільні. Для мяне гэта Сінкевічы, месца дзяцінства. А зараз яшчэ турма ў Жодзіна. Там мой муж. Я вельмі люблю Лепельшчыну, я вельмі люблю Альманшчыну, я вельмі люблю Таліханшчыну. Гэта месцы, якія назаўсёды ў маім сэрцы. Беларусь – гэта смачная ежа. Мы, беларусы, любім паесці і любім паесці добра. Гэта ежа, якая дазваляе табе наесціся так, каб добра папрацаваць. Это картошка, сало, шкварочки с лучком пожаренные и драники. Гэта, канешне, у першую чаргу дранікі і багата-багата сметаны. Это разанкі з бабульнай печкі. І тое, што зайчык прынёс з лесу. Мачанка з блінамі з печы, гэта піражкі панядзелак з духоўцы, гэта абавязкова халаднічок з варанай бульбай летам на нейкай тэрасе ў кавярні. Беларусь – гэта людзі. Беларусы – гэта зняць абутак, каб устаць на лавачку. Гэта пра павагу да іншых. Каб раскрыцца беларусу, гэткаму маўкліваму, дзесьці недаверліваму чалавеку, трэба да яго знайсці падыход. Вось калі вы раскрыеце беларусу, вы ніколі не пашкадуеце. Беларускія людзі, яны часам могуць здавацца не самымі ветлівымі, але ў душы гэта самыя цёплыя, самыя чулыя, самыя абсалютна салідарныя, бязмежна салідарныя людзі, і яны заўсёды дапамогуць таму, хто ў бядзе. Заўсёды. Але ў нашай аповедзі ёсць цень. Усе людзі, якія ўзялі ўдзел у гэтым відэа, былі змушаныя пакінуць Беларусь з-за палітычных рэпрэсій. Мы раскажам і пра іншую краіну, дзе больш за 30 гадоў утрымлівае ўладу дыктатарскі рэжым Лукашэнкі. Пераломным для Беларусі стаў 2020 год. Пасля прэзідэнцкіх выбараў сотні тысяч беларусаў і беларусак выйшлі на мірныя пратэсты. Рэжым жорстка падавіў іх і працягвае змаганне з іншадумствам. Штодзень адбываюцца арышты, а ў турмах проста зараз ва ўмовах катаванняў знаходзяцца больш за 1000 палітвязняў. Вялікая колькасць беларусаў і беларусак была змушана пакінуць свае дамы і эміграваць з-за пераследу. Мы раскіданыя па ўсім свеце, але Беларусь застаецца ў нашых сэрцах. І мы хочам, каб усе ведалі пра гэтую дзіўную краіну і пра той цяжкі перыяд, які яна праходзіць. Гэта тое, пра што нам баліць цяпер. Мне не хапае магчымасці рабіць сваю справу на роднай зямлі. Сейчас для меня самое важное, это чтобы в Беларуси все-таки пришел закон и порядок. Для меня больш за ўсё зараз баліць то, што у нас за рулём, за струном Лукашенко, стаўленнік расійскай імперыі, і мне вельмі баліць за палітзняволеных. Я просто хочу домой. Вяртаемся ў студыі Еўрарадыё сябры, і у нас у гасцях ужо у нашай каруселі сапраўднай Вольга Зазулінская, прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Прывітання, Вольга. Вітаю. Ну што, вам складаная тэма палітвязняў дасталася ў спадчыну ад Вольгі Гарбуновай. А вы ўжо 4 месяцы, мне здаецца, так? Не, еще не 4. Напрыканцы верасня я уже была узгаднена. 100 дзён ёсць ужо? Вось так кажуць, 100 дзён? Мне падаецца так. Трэба
справаздачу за першыя 100 дзён. Што атрымалася за першыя 100 дзён? За першыя 100 дзён из таго, што я прапанавала на слуханнях УКР, уже працуюць усе працоўныя групы па накірунках. То есть у нас адбудавана праца па міграцыйным пытанням, у нас створана група па працы з палітвязнямі і дапамогі палітвязням, адвакацыі арганізацыі, якія таксама дапамагаюць палітвязням. У нас створана працоўная група па гендерным пытанням і ўразлівым групам, таксама працуе. Прадпрыемственнасць мы продолжаем працу, якую запускала Ольга Гарбунова са сваёй камандай па рэформам. Яна будзе падаўжацца, і мы ўжо сустракаліся з тымі, хто курыраваў гэты накірунак і хто працаваў, і зараз будзем працаваць далей, будзем глядзець, што было зроблена, што можна палепшыць, што мы будзем новае будаваць у гэтым накірунку. Таксама працуе мой намеснік Станіслаў Салавей, але ён застаўся з папярэдняй камандай, і таксама запущена шмат праектаў яго накірункі і рэформы па здраваахраненню і шмат усяго, што я не магу казаць публічна, але паверце на слова, што праца ідзе. Вось эстафета, якое месца яна займае у вашай працы? Я так разумею, што вы ўжо прыйшлі на гэтую пасаду, калі все было арганізавана, прыдумана прынамсі, да? Так. Але наўрад ці вся гэтая праца ў выніку без вашай дапамогі абышлася. Слухайце, я далучылася да гэтага праекту, калі я была яшчэ толькі кіраўніца фонда «Краіна для жыцця» і суарганізатарка службы скорай гуманітарнай дапамогі, хуткай гуманітарнай дапамогі. Таму тое, калі я ўжо апынулася на гэтай пасадзе, каб не было такой спекуляцыі, што вось я там і я прасоўваю неяк гэты праект, ён быў нароўні з усімі іншымі. То есть я павінна на гэтай пасадзе падтрымліваць усе ініцыятывы, якія датычацца працы па сацыяльнай сферы ці па пытанням палітзняволеных. Таму я не выкарыстоўвала гэту сваю пасаду ў гэтых мэтах, але я падтрымліваю, таму што мы ведаем, да, што на сёння ў нас адна з прыярытэтных груп гэта палітзняволеныя і пытанне іх вызвалення. Якая дынаміка? З аднаго боку мы бачым гэтыя памілаванні, да, ізноў жа ў двух косях, таму што спярша людзей пасадзілі, а пасля як бы памілавалі, да? І тое, што іх гэтыя ж самыя людзі кінулі за краты, мы пра гэта мусім як бы забыцца, а памілаванне ўспрымаць як іх нейкую заслугу, да? З іншага боку, ўсё ж такі выходзіць пакрысе. Што адбываецца ў гэтым рэчышчы? Шмат хто кажа пра нейкія перамовы, якія ідуць, не ідуць, як бы што ўвогуле, якая дынаміка? Слухайце, гэта такая, мне падаецца, што гэта кшталту некай такой публічнай маніпуляцыі. Ведаеце, людзі выходзяць, гэта вельмі добра. Чаму яны выходзяць, на якой падставе яны выходзяць, што адбываецца там за зачыненымі дзвярамі, мы не ведаем. Маем мы дачынення да гэтых працэсаў сёння. Можа, калісьці потым мы даведаемся, да? Ці быў уплыў наш таксама, кагосьці з нас, там, нейкіх там палітычных структур, ці праваабаронцаў, ці яшчэ нейкіх там актараў. Але сёння людзі выйшлі на волю, і гэта вельмі класна. Нават калі гэта за месяц да тэрміну, за 2 тыдні да тэрміну, за год да тэрміну, гэта класна, што чалавек мае магчымасць быць дома, быць з сем'ямі, быць з дзецьмі. І я радуюся, я за гэтых людзей радуюся. Мне вельмі шкада, што выходзяць 30 чалавек, не 100, не 200, не 500. Вось я б хацела, каб выйшлі ўсе. Для мяне гэта мэта. Мне таксама шкада, і вельмі добра, што паўтаруся, што людзі ўсё ж такі выходзяць, проста уяўлялася гэта сабе крыху не так. І 4 гады таму гэта уяўлялася сабе крыху не так. І цяпер, але як ёсць. Вось такое пытанне. Эстафета салідарнасці, якая мае на мэту, у тым ліку і збор для палітвязняў, да? Яна ж была, нейкім раздражняльным фактарам. Як бы з аднаго боку,
рэжым ён жа цісне, да, мы выпускаем палітвязняў, а вы нам што, да? А мы ему як бы з іншага боку эстафету і збор сродкаў дапамогу палітвязням і акцэнтуацыю гэтай праблемы на вось замежнай аўдыторыі, да? Як гэта спалучаецца? Можа быць, все ж таки не варта было тады яе праводзіць? Не, ну, слухайте, каб не дражніць деда тут, што ось, паўтару. калі б выйшлі аднім днём усе, то мы б маглі на гэту тэму разважаць, да? Варта, не варта, але мэта эстафеты гэта не толькі палітвязні. Мэта эстафеты, сапраўдная мэта эстафеты это распавесці ўсяму свету, хто такія беларусы, дзе тая самая краіна Беларусь, што Беларусь гэта не той забойца, які сёння акупаваў уладу ў краіне, да? Беларусы гэта не пра гэта. Мы будуем новы тренд, мы будуем новы бренд Беларусі. Таму, ну і праз пазітыўную павестку, калі мы кажам, хто мы такія, які мы таленавітыя, які мы прыгожыя, да? Які мы крэатыўныя, дзе мы знаходзімся, у якой кропкі света, мы таксама распавядаем пра тыя праблемы, з якімі сутыкаемся. Мне здаецца, што тут ёсць праблема наша агульная. З аднаго боку, мы хацелі б маляваць вобраз Беларусі як вось такой краіны, як яна і ёсць, прывабнай, з цудоўнай прыродай, з цудоўнымі людзьмі, з вялікім патэнцыялам. З іншага боку, мы разумеем, што гэта краіна, у якой Лукашенко, рэжым, АМАП, турмы, калоніі, і ў гэтых турмах і ў калоніях, і на хатняй хіміі, там, і гэтак далей, ну, 1500, крыху менш, крыху больш, да, гэтая цифра вагаецца, але 1500 палітычных. І гэта афіцыйная лічба, да, там па розных... Гэта тое, што ведаюць праваабаронцы. Як тут як бы вот дзе баланс знайсці? Ну, у гэтым ёсць баланс. Мы не можам казаць пра боль кожны раз праз прызму негатыва. Разумееце? Таму што людзі потым іх няма жадання слухаць нас. Яны кажуць, ну што вы нам распавядаеце новае? Ну боль, ну мы ведаем, ну 1500 палітвязняў, ведаем, ну 2,5 выйшлі на волю, ведаем, ну вам патрэбныя грошы, каб рэабілітаваць там стан здароўя ці псіхалагічнай рэабілітацыі. Всё гэта ведаем. Людзі з'язджаюць, ведаем, візы патрэбны, ведаем. А калі мы праз нейкі такі маленькі пазітыў кажам, што не бойцеся нас, мы насамрэч іншыя, да? Што ёсць тыя, якія там застаюцца у асяроддзі, найбліжэйшым асяроддзі, яны падтрымліваюць гэтага дыктатара. А ёсць іншыя беларусы, не трэба нас баяцца. Мы не робім шкоду. Мне падаецца, да, мне падаецца, вось гэтага нам не хапае. Таму што мы кажам пра сябе ціхонька, а мы павінны стаць гучнее. Нас павінны пачуць гэты голас, ён павінен загучаць праз іншы падыход. Я б вось у чаце трансляцыі, дарэчы, чат у нас даволі актыўны, з абсалютна рознымі думкамі, там спрэчкі наконт таго, ці патрэбныя беларусы, Беларусь замежнікам. А мы пішам, так гэта не так, гэта замежнікі нам патрэбныя. Да? Гэта мы хочам, каб яны нас пачулі. І мы для гэтага робім. Мы хочам, каб яны нас пачулі, але каб у іх стварылася ўражанне, што ім патрэбна гэта новая Беларусь, што яны без гэтай новай Беларусі не змогуць быць паўнавартаснымі. Разумееце? Таму што калі гэта будзе новая краіна, адбудованая краіна з дэмакратычнымі прынцыпамі, вольная краіна, то Еўропе яна будзе патрэбна, як і ўсяму свету. Дзякуй вялікі. Вольга Зазулінская, прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета, была госцей нашай невялічкай эстафеты пра эстафету салідарнасці «Галасы праз межы». Дзякуй вялікі. Да пабачэння, Вольга. І на сувязі з намі ўжо з ЗША прадстаўніца беларускай дыяспары ў ЗША Надзея Нортан. Надзея, прывітанне. У Каліфорніі вы, мне здаецца, знаходзіцеся, так? Колькі ў вас часу? Ну, зараз уже не так позна, амаль 7. Амаль 7. Ну, супер. У прынцыпе, можна ўжо неяк пасля 2 каў разляпіць вочы. Не, кавы яшчэ не было.
Надзея, распавядзіце, як вы далучыліся да эстафеты салідарнасці, што вы правялі у сваім асяродку і як на гэта рэагавалі амерыканцы? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы прыняла рашэнне далучыцца да эстафеты, і акцыі мерапрыемства адбыліся ў некалькіх гарадах, але таксама яшчэ плануецца. То бок мы так доўга раскачваліся, і крышку, як Амерыка наш заўжды пазней за ўсіх прачынаецца, вось, і мы, так сказаць, яшчэ будзем праводзіць акцыі. Адна з першых прайшла ў Філадельфіі, гэта быў канцэрт Юры Стыльскага, які цалкам усе грошы, які былі сабраныя, яны пайшлі на эстафету. Ну і, безумоўна, як бы ўсе прысутныя даведаліся пра гэта, даведаліся больш пра Беларусь, бо там прысутнічалі не толькі беларусы. Вось, тут ужо у нас удалося правесці такое не зусім фарматнае мерапрыемства, але, мне здаецца, вельмі класна атрымалася. Гэта у сталіцы Каліфорніі, у Сакрамента, адбываўся марафон. То бок гэта некалькі тысяч удзельнікаў, суадносна вельмі шмат публікі, якія глядзелі, і мы зрабілі такую акцыю, што беларусы Сакрамента са сцягамі прыйшлі падтрымаць нашых беларускіх марафонцаў, якія бежалі. То бок сцягі беларускія луналі на трыбунах, і гэта, конечно, прываблівала шмат увагі. Пыталіся, хто што. Дарэчы, іншыя сцягі не былі заўважаныя, а нашыя так. І тут атрымалася такое, па-першае, у саміх беларусаў, якія з гэтымі сцягамі стаялі, было вельмі прыемнае пачуццё такой еднасці. Ну, конечно, вельмі класна было самім марафонцам нашым, хлопцам з Бостону, з Флорыды, які беглі і бачылі гэтыя сцягі. Ну і, конечно, мы таксама показалі гэтую, як тут кажуцца, visibility, да, і awareness, да, што вось ёсць такая краіна, што мы прыйшлі падтрымаць сваіх, што гэта азначае. І зараз плануецца яшчэ 2 мерапрыемства у Сан-Дыега, суполка беларусаў ладзіць, і у нас у беларусаў Сан-Францыска. Якраз вось у гэтую нядзелю мы ладзім такія калядныя вечарыны, вось, падчас якіх якраз-такі і будзем нашым гасцям расказваць больш пра Беларусь, паказваць фільм «7 сімптомаў беларускасці», таксама смажыць дранікі, танчыць лявоніху, можа яшчэ нешта заспяваем. Ну, то бок там такая класная, цікавая праграма, вось, людзі ўжо збіраюцца, і нам самім цікава паспрабаваць такі фармат, выйсці за межы, ну, толькі беларусаў для беларусаў, і я думаю, што мы будзем надалей працягваць нават за межамі эстафеты. То бок галоўнае гэта звярнуць на сябе ўвагу і змусіць задаць гэтае пытанне, да, што гэта, хто гэта, што адбываецца, да? А далей мы ўжо бярэм замежнікаў за жабры. Так, так, потому что насамрэч, даволі мала ведаюць, вось Ірына казала, то бок нейкія такія абрывкі, і у першую чаргу это ж ад нас, ад беларусаў залежыць, што мы пакажам, што мы рэпрэзентуем. Вось, і калі мы сабе ўсведамляем беларусамі, мы ганарымся гэтым, паказваем багатую сваю культуру, там разнастайную кухню беларускую і гэтак далей, ёсць чым, так сказаць, пахвастацца, то я мяркую, што інакш будуць да нас ставіцца, безумоўна. Так што ідэя гэтай эстафеты вельмі класная, спадзяюся, што она будзе распаўсюджвацца далей па ўсяму свету. Ведаеце, якая ў мяне праблема? Я як толькі пачынаю распавядаць замежнікам пра Беларусь, я адразу сядаю на вушы з нашымі праблемамі, з палітвязнямі, з Лукашэнкам, з барацьбой за дэмакратыю, з эміграцыяй. І, канешне, людзям цікава слухаць. Я бачу, як ім, в прынцыпе, цікава, да? Але калі я вывальваю на іх все это, яны так, адыходзяць. Вось. Я думаю, як гэта фармат смолтока неяк змясціць. Да, бачыце, у нас мы з Беларусі, у нас дранікі там, не ведаю. Да. Бо у Штатах смолток гэта наша ўсё, што называецца, поэтому мы якраз, мне здаецца, умеем не вывальваць, або вучымся, яшчэ вучымся. Вот мы паспрабуем якраз такі паказаць, які мы класныя, а
а калі там спытаюць і так, конечно, закранем тэму палітвязняў, безумоўна, але канцэнтрацыю на іх не будзем рабіць, бо, конечно, гэта суперскладаная, цяжкая тэма, і тут праз пазітыў трэба ісці да людзей. Я цалкам згодна з Ірынай і з месаджам эстафеты. Надзея, задам вам яшчэ непростае пытанне. Вось гэтае пытанне гучыць у чаце, але крыху ў іншым выглядзе. Вось ёсць Украіна, ёсць заўжды магчымасць данаціць на патрэбы украінскага войска. І гэтыя патрэбы бясконцыя. Там у 2022 гэта было данаціць на Байрактар, да, сёння там данаціць на дроны, на ФП і гэтак далей. А як вось пераканаць замежнікаў у тым, што беларускія палітвязні таксама вартыя даната? Гэта таксама можа быць пытанне пра тое, што вось не вельмі шмат грошай сабралі падчас эстафеты. Няхай сабе грошы не галоўная тэма, галоўнае было паказаць, што такое Беларусь. Але вось мы канкуруем, я так разумею, да, мы канкуруем з украінцамі за гэтыя данаты і з іншымі гарачымі кропкамі. Як вось гэта ў вашым досведзе і ў вашым асяродку? Ну, так, это, конечно, такое, да, даволі складана, і, наколькі я разумею, у нас, напрыклад, наши суполцы, все ж таки больш людзі самі данацяць, ну, то беларусы данацяць на беларусаў, замежнікамі крышку складаней, але я ізноў-таки думаю, што мы не, ну, я про нас скажу, што не зусім дапрацоўваем якраз-таки, вот, чтобы ісці, ну, звонку, чтобы яшчэ больш распавядаць, у чым праблема, потому что і тут, ну, конечно, тут трэба просто дзяўбсці, і якраз украінцы ў гэтым сэнсе вельмі добры прыклад. Вось, ясна, што у іх іншая праблема, у іх ідзе вайна, і яны інакш просто ніяк не могуць, вось, але і нам гэта трэба, і тут не хапае, скажем так, не хапае ресурсаў, напэўна, уже нейкага нават імпэта, энергіі, бо гэта столькі гадоў, і все яно як бы, ну як у гэтых палітвязняў, на жаль, становіцца ўсё больш і больш. Людзі выходзяць, і праблемы, поэтому, ну, я не скажу нейкага тут рэцэпта вот такого адразу. Крэатыўнасць, вось, трэба по-рознаму з іншых бакоў заахвочваць, можа быць, якраз нейкія прафесійныя асяродкі, да, потому что, ну, кшталту, да, то бок шмат сядзіць журналістаў, значыцца, трэба ісці да журналісцкай камьюніці, да, і паказваць. Юрысты, там прафесійныя, ну, разнастайныя працоўныя, гэтак далей, можа быць, ісці ад гэтага, да, што вось такія ж самыя, вот як мы рабілі акцыю, напрыклад, у падтрымку Алеся Беляцкага, да, бо ён праваабаронца, ён лаўрэат Нобелеўскай прэміі, то бок уже заходзіць з гэтага боку, вот, з гэтага ракурса, то есть оптыку, можа быць, часамі змяняць, вось, і тут, ну, просто бясконцая крэатыўнасць, новыя, ну, спосабаў, ну, іх шэраг, але просто, мне здаецца, нам, беларусаў, зараз вельмі не хапае вось гэтай надзеі, вось, што ўсё ж таки мы гэта не дарма робім, безумоўна, не дарма, і я вось камунікую з сем'ямі палітвязняў, і гэта, ну, яны вельмі нам удзячныя. Вось, поэтому ад нас залежыць. Распавядаем пра Беларусь, які мы класныя, потым распавядаем пра нашы праблемы і, ну, заклікаем таксама нам дапамагчы. Неяк так. Ну што ж, праблема украінцаў і змаганне украінцаў, яны, канешне, больш відавочныя. Нам у гэтым плане складаней дайсці да замежнікаў, патлумачыць ім, але слова Надзеі Нортан, нельга складаць рукі, все магчыма. Ну і ад сябе дадам, што грошай у свеце шмат шчодрых людзей, шмат людзей, якія спачуваюць праблемам абсалютна розных краінаў, абсалютна розных іншых людзей, у розных кропках свету, іх шмат. Трэба шукаць сваіх. Дзякуй вялікі, Надзея. Наше падключэнне з таго боку Атлантычнага акіяну, нават з берагу Ціхага акіяну, в прынцыпе, да, яно падышло да заканчэння. Адпускаем вас у ваш новы дзень. Ну, а мы, сябры, зараз з вами паглядзім кавалачак фільма, які недавно выпустила Еўрарадыё на сваім YouTube-канале. Мы вам скінем спасылку на гэты фільм таксама ў каментары. Гэты фільм прысвечаны
палітвязням, але не беларускім, а усходнегерманскім, тым, якія селі ў турмы праз дзейнасць штазі, праз дзейнасць вось гэтых савецкіх спецслужбаў. І пра тое, як вось Франак Ячорка ўжо сказаў такую фразу, што Лукашенко спрабуе гандляваць палітвязнямі, а ва ўсходняй Германіі наўпрост гандлявалі палітвязнямі з заходняй. Пра тое, як гэта выглядала вось у гэтым кавалачку нашага фільма, калі ласка, глядзім. Базовая схема выглядела так. Западные немцы имели юридическую фирму, которая собирала имена политзаключенных, и у них были контакты с восточными немцами. Они читали газеты, следили за судами. У них было собрано много имен людей, которые попадали в тюрьмы Восточной Германии по политическим мотивам. Они передавали этот список Фогелю, и он в госбезопасность. Там проверяли список, кто в списке и почему они в него попали. И потом говорили: окей, этого человека мы можем продать, а этого нет. Потому что, допустим, он отсидел только половину срока, и как бы это еще рано. В ГДР через ФРГ с покупкой политзаключенных пришло 3 миллиарда 400 миллионов марок. Но это платилось не наличными. Западная Германия передавала товары, которые можно было использовать в промышленности Восточной Германии. Например, материалы. А в конце восточный режим научился каким-то образом перепродавать эти товары, чтобы получать за них деньги и переводить их на банковский счет ГДР. И с этого счета они часто оплачивали свои долги западно-германским банкам. Это очень интересная круговая экономика. На этих листках всегда писали, что это за политзаключенные, из-за какого сколько давалось денег. Для ФРГ было важно понимать, сколько лет еще сидеть человеку. И потом они высчитывали цену этого человека. Для ГДР было важно, сколько этот человек стоил стране, например, когда его учили, и сколько вреда он принес. И различные подсчеты суммировались. Так называемая цена за заключенного начиналась с 40 тысяч немецких марок, и последняя, которую заплатили, 96 тысяч марок. Вы можете проследить, как выросли цены. Но были исключения, когда платилось намного больше обычного. Например, за хороших медиков. Были люди, которые шпионили для Запада, которые помогали восточным немцам бежать. А часто многие спорили из-за специалистов, например, докторов, медиков. Это что-то, что ГДР не хотел терять. Шли долгие переговоры, прежде чем формировался итоговый список. А были случаи, когда политзаключенные хотели остаться в ГДР. Они говорили, что хотят что-то поменять в этом строе, в этой стране. И это правительство за меня не получит ни копейки. Да, уже к 80-м годам политзаключенных сажали в тюрьмы только потому, что, например, люди делали прошение, чтобы их выпустили на Запад. Таких людей арестовывали под выдуманным предлогом и сажали их в тюрьму. Или люди приходили к чиновникам и эмоционально себя вели, чтобы их документы быстрее рассмотрели, и за это их тоже сажали в тюрьму. Обе стороны были заинтересованы в том, чтобы держать эти сделки в секрете. И особенно в этом была заинтересована Восточная Германия. Во-первых, это могло навредить имиджу. А во-вторых, если бы их собственные люди узнали схему, это могло бы спровоцировать ситуацию, когда люди будут стремиться попасть в тюрьму, чтобы попасть на Запад. И были случаи, когда так и происходило. И поэтому в 80-х годах мы можем наблюдать тенденцию, как цифра политзаключенных резко взлетела. Цікавая тэндэнцыя, калі ўладам робіцца выгадна прадаваць палітзняволеных, то колькасць палітзняволеных узрастае. Не ведаю, ці думалі пра гэта людзі, якія заклікаюць дэмсілы там самараспускацца, ісці на саступкі рэжыму, на безумоўныя саступкі, да? Але мне здаецца, што гэта неправільная стратэгія, яна не прывядзе да вызвалення палітвязняў. Рэжым мусіць размаўляць з дэмсіламі на роўных, іначай проста будзе выкарыстанне гэтых людзей, выкарыстанне бясконцае, пакуль гэта застаецца выгадным. Прыклад усходняй Германіі, ён відавочны і не такі ўжо і даўні. Ну а мы працягваем, сябры, наш стрым, прысвечаны эстафеце салідарнасці «Галасы праз межы». У нас у студыі Любоў, гід па краінах Балтыі.
і гэта трэцяя краіна з нашага стрыму, з нашай маленькай эстафеты, у якой праходзілі мерапрыемствы эстафеты вялікай. Што вы прыдумалі для, ну я так разумею, для літоўцаў, да? Беларуская дыяспара Літвы для літоўцаў. Так, я зараз пражываю ў Вільні, і мне вельмі хацелася паўдзельнічаць у эстафеце. І я хацела зрабіць тое, што я раблю вельмі добра, і тое, што мне падабаецца. І моя ідэя была ў тым, каб звазіць з Вільні людзей у Коўна, і паказаць ім горад. І вы казалі, Павел, што мы вельмі загружаем праблемамі іншаземцаў, а мне хацелася паказаць нашым людзям так Коўна, каб яны маглі размаўляць з літоўцамі пасля і распавядаць ім: вы ведаеце, а ў Коўна нашы беларусы тое і тое зрабілі, вы ведаеце, а мы ўдзельнічалі ў гэтым, а мы ведаем, што касцёл у Коўна вельмі падобны на касцёл у Гродна, напрыклад, і вось такія рэчы. І калі мы праводзім такія паралелі, то іншаземцам прасцей нас зразумець, таму што яны ведаюць і свае прыклады, і нашы прыклады. У мяне была невялікая група, і збольшага гэта былі беларусы, але былі некалькі расейцаў і літоўцаў. І напрыканцы вандроўкі расеец падышоў да мяне і сказаў, што ён зараз ужо зразумеў, што мы вельмі адрозніваемся ад іх. І гэта найлепшы комплімент быў пасля маёй экскурсіі. То бок вы пайшлі, у прынцыпе, па такім шляху, падрыхтавалі нейкую каманду, да, ёй выдалі веды, і далей гэтыя як бы людзі заклалі ў іх гэта, каб яны пайшлі ўжо і далей распавядалі ў сваіх асяродках тым сваім знаёмым літоўцам, можа быць, да? Я і была і сама вельмі здзіўлена, калі рыхтавалася да гэтай экскурсіі, у мяне не было у маім бэкграўндзе экскурсіі па Коўна. Я была здзіўлена, наколькі мы пераплецены лёсы і нашай краіны, і людзей, якія жылі на той час. І мне вельмі хацелася паказаць яшчэ натхніць нашых беларусаў, якія ўдзельнічалі ў вандроўцы. На прыкладзе Літвы, як у іх атрымалася, таму што Коўна гэта была сталіца міжваеннага часу, і з Коўна пачыналася вот гэта літоўскае адраджэнне. Сучасная Літва — гэта пераемнік вось той Літвы, якая была абвешчана незалежнай у 20-х год паміж воінамі. Так, а група набралася сама сабой. Спачатку я прапанавала, было некалькі маіх знаёмых, знаёмыя ўзялі знаёмых, потым была абвестка, яшчэ нехта далучыўся, ну і так вот мы вандравалі. Адзін мой знаёмы, які жыве ў Коўна, ён шукае па фотаздымках, да, будынкі, на фоне якіх фатаграфаваліся беларускія вайскоўцы 20-х гадоў, і знаходзіць гэтыя будынкі засталіся. То бок сапраўды гісторыя наша і іх пераплеценая. Але ну вось я бачу ў вашым плане крыху такую хібу, і зноў свой досвед, да? Ну я не дужа камунікую з палякамі тут у Варшаве. Маё кола стасункаў гэта ў асноўным ўсё ж такі людзі з Беларусі. Ну, можа быць, яшчэ крыху з Украіны. Каму ці змогуць яны данесці, вось тых, хто быў на вашай экскурсіі, ці змогуць яны данесці тыя веды? А я заўсёды гляджу на свой прыклад. У мяне на працы ёсць некалькі літоўцаў, а некаторыя з іх рускамоўныя літоўцы, якіх в прынцыпе ў Вільні шмат, а некаторыя іменно літоўскія літоўцы, але яны разумеюць нас і па-расейску, і мы можам і па-ангельску размаўляць. І калі заходзіць пытанне лёсу сучаснай Беларусі, то заўсёды мы размаўляем і праводзім гэтыя паралелі. І як ты хочаш, не хочаш, мы ўсё роўна сутыкаемся з літоўцамі, пражываючы ў Літве, і мы размаўляем з імі. І гэта як адна з тэм размоў. І як адзін з аргументаў, чаму мы павінны ісці далей, чаму нам павінна дапамагаць, і мы выказваем удзячнасць Літве таксама за гэта. Ну вось канцэпт агульнай гісторыі, пераплеценай гісторыі, ён мне вельмі падабаецца, але ці знаходзіць ён водгук у літоўцах? Бо вельмі шмат ёсць у ізноў жа публічнай прасторы нейкага незадавальнення выказвання, да? Ці гэта проста моя бурбалка такая? Публічна, конечно, ёсць, але калі мы размаўляем з простымі людзьмі, нам прасцей данесці. Таму што гэта ўсё-такі лёсы людзей, а не палітычнае штосьці такое. І ёсць, конечно, водгукі, але пакуль мы нічога рабіць не будзем, нічога не зменіцца. Нават негатыўныя водгукі, і пастаянна мы будзем пра гэта размаўляць, мы будзем гэта даносіць, і прыйдзе час, і да чалавека дойдзе штосьці. Або адразу, або пазней, але будзе.
мы павінны сеяць гэта зернятка, яно будзе ўзыходзіць. Ну а вось калі вы зараз кажаце коўна, да, але ну, літоўцы называюць каўнас, правда? Ці там Вільня і Вільнюс, да? Вакол гэтага здараюцца нейкія непаразуменні? Ці гэта просто... Я не сустракала, таму што у іх таксама ёсць назва нашай краіны трошкі па-іншаму, і Гудзія, і Балтарусія, і поэтому ну, яны больш разумеюць, што і ў нас ёсць іншая назва, значыць, у іх мове таксама можа быць іншая назва. То бок, вось, ну, да чаго я вяду, у прынцыпе, мне здаецца, што ўся гэтая канфліктная сітуацыя, яна нашмат перабольшаная, яна там адмыслова, можа быць, нагнетаецца тымі, заўжды трэба глядзець, каму выгадна. Мае інтарэсы, да. Да, каму выгадна, каб нармальныя, звычайныя літоўцы канфліктавалі з нармальнымі, звычайнымі беларусамі, настройваць іх адно супраць аднаго. Гэта, канешне ж, мы разумеем, каму. Да? Адна з мэтаў эстафеты была не называць гэтага чалавека ці гэтых людзей. У вас было адно мерапрыемства ў Літве? То бок, у межах эстафеты. Ці не шкадуеце? Бо мне здаецца, што з аднаго боку, канешне, літоўцам ну, нашмат менш можна знайсці чаго, чым можна здзівіць пра Беларусь. Да? Яны тут блізка... Яны пра Беларусь хутчэй за ўсё нашмат больш ведаюць, чым, напрыклад, амерыканцы ў Каліфорніі, да? Але ну, можна ж было там, вось як казала Ірына Маклейн, і павукоў парабіць. Ну, гэта таксама ёсць у Вільні шмат мерапрыемстваў, калі шмат нацыянальны горад Вільня, в прынцыпе, прадугледжвае, што праводзіцца шмат мерапрыемстваў, дзе могуць сутыкацца розныя культуры паміж сабой. Але вось гэтай інфармацыйнай часткі мне, канешне, гэта моя гісторыя, і вось мне вельмі хацелася паўдзельнічаць, і я паглядзела, як гэта працуе. Можна працягваць далей, спрабаваць і надалей іншыя гарады адкрываць і распавядаць людзям. Увогуле, дыяспара Вільні, яна актыўная, можна сказаць? Так, мне падаецца так. Актыўная, і яна вельмі сплачёная. Гэта клас. Сябры, я бачу яшчэ аднаго жыхара Вільні ўжо на экране, але справа ў тым, што я бачу яго не так, як мне хацелася б яго бачыць, а пад вуглом 90 градусаў. Пакуль мы яго, можа быць, паказваць, а ён ужо чуе гэта і не можа пакуль што з гэтым нічого зрабіць. А вось все і стала добра. Сябры, на сувязі з Еўрарады кіраўнік фонда Байсол Андрэй Стрыжак. На Байсоле працягваецца, яшчэ сёння, я думаю, будзе працягвацца збор сродкаў на эстафету беларускай салідарнасці. Магу сказаць, што не шмат, да, але гэтая лічба павялічваецца за час нашага стрыму. Таму гэта вельмі добра. Ну і прывітанне, Андрэй. Вітаю, сябры, у таких троху палявых умовах. Я з вами тут звязваюся, спадзяюся, што мяне чуць. Так, мы бачым і чуем, гэта класна. Андрэй, як Байсол спрычыніўся да эстафеты салідарнасці? Якое вашае месца, да, ў гэтым праекце? Байсол партнёр эстафеты салідарнасці. Мы з'яўляемся пляцоўкай, на якую якраз такі ідзе той донат, про які ты казаў літаральна хвіліну таму, і Байсол паўдзельнічаў і арганізаваў мерапрыемства. Вельмі цікавы івент мы ў Вільні зрабілі разам з музычнай ініцыятывай Беларусь Outside Sound System. Александр Богданов, Папа Бо, больш вядомы. Гэта вельмі цікавая сучасная беларуская электронная музыка. Якраз такі мы хацелі паказаць беларускую культуру троху з іншага кута, не ў выглядзе традыцыйнай культуры, а ў выглядзе чагосьці, што просто зараз адбываецца у нас. І гэта было дастаткова вялікае мерапрыемства. Да нас прыйшло больш за 200 чалавек, і літоўцаў, і беларусаў, якія слухалі музыку, танчылі, добра бавілі час, удзельнічалі у віктарынах, маглі пакаштаваць беларускую ежу, бо у нас быў фуд-трак, які зроблены адным з беларусаў, які выехаў з Беларусі праз рэпрэсіі. Так што гэта было такое цікавае комплекснае мерапрыемства, на якім людзі змаглі пазнаёміцца з Беларусю бліжэй. То бок не толькі галасы праз межы, але і музыка праз межы, і на гэтай інтэрнацыянальнай мове да, можна размаўляць. Ну, слухай, а як вплетаць у гэты
ну мне здаецца абсалютна святочны івент, да, гучыць музыка, людзі танчаць, да, як у яго ўплетаць тэму палітзняволеных і ці трэба? Насамрэч мы тут не першыя. Адзін з першых такіх фарматаў і івентаў быў праведзены яшчэ ў далёкіх 80-х годах Африка Эйд. Бона з Юту і з сябрамі просто вырашылі зрабіць вялікі музычны фэст, але ўсе грошы заробленыя на ім перавесці у дапамогу дзецям Афрыкі, якія тады галадалі. І приблизно та ж самая канцэпцыя тут была. Мы бралі грошы за ўваход, і кошт гэтая сума якраз таки найшла на рахунак, на які зараз збіраюцца сродкі для дапамогі палітвязням. Ясна, што гэта такія дастаткова складаныя рэчы спалучаць, падавалася б, неспалучальныя, нейкія пазітыўныя рэчы, нейкія яўна негатыўныя, але мы работаем з тым, што у нас ёсць, і як бы трэба шукаць новыя падыходы да аўдыторыі, трэба шукаць нейкія новыя магчымасці для таго, каб прыцягнуць донат. Бо по вялікім рахунку людзі хочуць таксама і добра бавіць час, і калі яны гэтага хочуць, і калі яны гатовыя спалучаць гэтыя два пасылы, і музыку, і такі весёлы івент з тым, што грошы зароблены на ім пойдуць на дапамогу палітвязням, то я лічу, што гэта добрая гісторыя. Мы там змаглі сабраць больш за 3000 евро. Ось, ну, в прынцыпе, як бы гэта, я лічу, што гэта такі дастаткова неблагі вынік, улічваючы, што гэта быў першы такога кшталту івент. Будзем глядзець, наколькі мы будзем іх працягваць, у якім фармаце. То бок Папа Бо таксама, у прынцыпе, адмовіўся ад ганарару ці часткі ганарару, як Юрый Стыльскі у Флоридзе на сваім канцэрце, і гэтыя грошы пайшлі, збор, там асноўны з канцэрта пайшоў менавіта на рахунак эстафеты на карысць палітвязням. Мы сабралі гэтыя 3000, так, яны будуць размеркаваныя радай эстафеты, якая будзе прымаць рашэнне, якім чынам іх выдаткаваць. Ось, і я ўдзячны ўсім, хто далучаецца да гэтага збора проста зараз. Спадзяюся, што сума будзе больша, і можна будзе дапамагчы большай колькасці людзей. Ну, сёння ў Варшаве будзе фінальнае мерапрыемства, таму паглядзім. Андрэй, як увогуле тваё бачанне наконт таго, куды ідзе сітуацыя з палітвязнямі цяпер у Беларусі? Я ўжо задаваў гэтае пытанне іншым спікерам, ну, але з аднаго боку, так сказаць, памілаванне, да, з нашым усім стаўленнем, з нашымі неспраўджанымі жаданнямі пра вызваленне палітвязняў, а з іншага боку ўсё ж такі людзі выходзяць, да, ну, вось у які бок рухаецца сітуацыя на твою думку? На мою думку, ситуация рухается в такі бок, что белорусы и белорусские будут выходить з турмаў і далей. Па-першае, тому что сканчаюцца тэрміны адбыцця. Вось якраз зараз 4 гады, як скончыліся пратэсты, актыўная іх фаза, ну і власна тады першыя людзі атрымалі свае крымінальныя прысуды, таму яны просто зараз выходзяць па тэрмінах скончыўшыхся. Таксама будуць далей выпускаць нейкія порцыі палітвязняў па памілаванні, таму што ёсць задача рабіць з гэтага інфармацыйную нагоду і паказваць, што у Беларусі больш-менш пачалася адліга. Чаму гэта насамрэч не так? Тут дастаткова просто паглядзець на лічбы нашай эвакуацыі за апошнія 2 месяцы, за кастрычнік і лістапад. У верасні мы вывезлі 18 чалавек. У кастрычніку 43, у лістападзе 46. Гэта кажа пра тое, што запатрабаванасць івака, а людзі едуць на івак тады, калі ўжо рэальна прыціснула, калі прыйшлі з обшукам, калі сядзелі суткі пасля гэтага і удалася выскачыць з гэтых кратаў, і тады яны едуць. Это одна лічба. Другая лічба, якую мы таксама бачым, гэта колькасць людзей, якіх прызнаюць палітзняволенымі, і колькасць людзей, па якіх праходзяць крымінальныя прысуды па палітыцы, яна таксама расце. Ясна, што гэтая сітуацыя будзе працягвацца дакладна да спецыяльнай выбарчай аперацыі, якая адбудзецца ўжо праз месяц. Лукашенко сам сабе перапрызначыць, і далей будзем глядзець, таму што дакладна будуць меншыя бюджэты ў сілавікоў, і мне трэба будзе ўжо выдаваць такі вялікі план. А з другога боку, ясна, што сістэма ўсё роўна працуе так, як яна працуе за 4 гады, ўжо выпрацаваны абсалютна все магчымыя механізмы, алгарытмы, яна просто так спыніцца не можа. І таму я даю такі прагноз, што хутчэй за ўсё пасля СВА, якую Лукашенко правядзе, будзе нейкая стабілізацыя сітуацыі. Это не значыць, што тэрор супраць беларусаў скончыцца, ён будзе працягвацца, але, магчыма, маштабы стануць троху меншыя. Хаця мы бачым, што нават там у 21-м годзе ці ў 22-м
яны рыхтавалі такія спецыяльныя вялікія кампаніі, падчас якіх накрывалі нейкія спецыфічныя групы бацькоў палітвязняў, грамадскіх актывістаў, праваабаронцаў, журналістаў. І я думаю, што прыблізна такім же стратэгічным кірунку яно і будзе ўсё і рухацца, таму што Лукашенко ёсць зацікаўленасць працягваць трымаць грамадства ў максімальным кантролі, ну што ён пабачыў, што бывае, калі яго аслабіць, і 20-й год і для яго проста кашмар начны. Так што наўрад ці ён будзе дапускаць нейкую адліву. Дынаміка такая, што колькасць выпадкаў эвакуацыі павялічваецца, а ці хапае у Байсола сілы сродкаў на такую працу? І вось пытанне, якое абавязкова побач, да, што з данатамі апошнім часам? Беларусы працягваюць данаціць? Гэта дастаткова важнае пытанне ў першую чаргу ў тым, што мы фізічна не можам моцна пашыраць нашу каманду эвакуацыі. Па двух прычынах. Першая, гэта людзі з вельмі спецыфічнымі навыкамі і наборам кампетэнцый. Яны штучны тавар, як можна сказаць, на рынку іх проста няма на рынку працы. Гэта людзі, якія прыходзяць і паступова атрымліваюць гэтыя веды, гэтыя навыкі і пачынаюць працаваць. Таму абнаўленне тут складанае. Другі момант гэта тое, што каманда эвака існуе выключна на тыя грошы, якія мы збіраем донатамі. Інстытуцыйныя донары не надта разумеюць увогуле, як з гэтым феноменам працаваць, як даваць на яго грошы. Таму вось дзякуючы вам, гледачам, гледачкам, якія зараз тут у гэтым эфіры, якраз такі дзякуючы вам эвакуацыі адбываюцца. Трэцяе, што трэба сказаць, калі адказваць увогуле на донатную гісторыю, то у зыходзячым годзе мы маем пазітыўную дынаміку прыроста донатаў. У межах 10-15% у нас павялічыліся донаты, але агульная сума не зменіцца. Каля мільёна еўра мы, як і ў мінулым годзе, збярэм. Чаму так? Таму што ў мінулым годзе у нас было менш прыватных маленькіх донараў, але было некалькі буйных донараў, якія ў гэтым годзе, на жаль, не далучыліся ў такіх маштабах, як гэта было раней. Але мяне цешыць сам факт таго, што у нас каля 20, нават больш тысяч донараў, якія за год прынялі ўдзел у нашых кампаніях. Гэта значыць, што цэлы такі беларускі райцэнтр салідарнасці ў нас ужо ёсць. Ну, будзем рухацца до таго, каб гэты райцэнтр рос і станавіўся абласным цэнтрам, потым сталіцай. Тут ужо як спрацуем. Райцэнтр салідарнасці — гэта прыгожая метафора. Я так разумею, што калі сышлі, там не падтрымалі сёлета нейкія буйныя донатары, гэта значыць, што дробных донатараў стала больш. Так? Ну, то бок і за іх кошт, за кошт іх донатаў, там агульная сума падтрымкі не змянілася, і па-ранейшаму ёсць магчымасць дапамагаць. Я вельмі ўсцешаны гэта чуць, таму што, ну, ведаеш, увогуле праз 4,5 гады пасля пачатку пратэстаў ты думаеш, што все, да, ўжо, колькі можна, да, колькі людзі могуць падтрымліваць там і гэтак далей. Вось, але гэтая моц, да, гэты імпэт, ён застаецца і нават можа павялічвацца. Гэтыя донатары, яны, я разумею, што, відаць, складана нешта пра іх сказаць, да, але гэта, я думаю, што, напэўна, гэта людзі з-за межаў Беларусі, так, але гэта беларусы ці гэта грамадзяне іншых краінаў? Вось вяртаемся да эстафеты салідарнасці, да? Ну, ці атрымліваецца у Байсола зачапіць не проста дыяспары, да, а вось людзей, у якіх, безумоўна, ёсць большыя грошы, якія нарадзіліся ў іншых краінах, зрабілі кар'еры там і так далей, людзей, якія жывуць у іншых краінах. Улічваючы тое, што ўсё больш і больш беларусаў становяцца грамадзянамі іншых краін, атрымліваюць пашпарты, то як бы яны ўсё роўна беларусы. То што чыста тэхнічна, як бы, можа быць, гэта і грамадзяне іншаземных краінаў. Але гэта беларусы па сваёй сутнасці, это людзі, якія падлучаны да нашага эгрэгара, якія разумеюць, што Беларусь гэта вельмі важна і трэба падтрымліваць. Калі адказваць на твоё пытанне наконт таго, ці такія замежнікі донацяць. Тут ёсць такая тэндэнцыя, што вельмі часта да беларушчыны людзі далучаюцца праз сваіх жонак альбо мужоў, і вось якраз такі такія людзі таксама робяць донаты. Ну і наша дыяспора вельмі моцна працуе над тым, каб беларуская праблема, беларуская тэматыка, яна гучала таксама і ў міжнародным полі, і ў замежных розных пляцоўках. Так што паступова гэтых людзей робіцца больш. Што яшчэ можна сказаць, што сярэдні донат, які прыходзіць да нас, гэта каля 35-40 еўра.
от человека. Ясно, что есть и меньше, есть и больше, але вось такі сярэдні паказчык. Ну і асобна хочу сказаць, што ў гэтым годзе мы вельмі моцна пасілілі каманду, менавіта якая працуе з медыйнай часткай, з фандрейзінгавай часткай. Гэта якраз такі гэты прырост і сведчыць пра паспяховасць гэтай мадэлі. Ну і плюс, што яшчэ асобна трэба сказаць, што мы вельмі ўсцешаныя тым, што ў нас ёсць людзі, якія падпісаныя на байсол, якія зрабілі подписку, і штомесяц нейкая сума прыходзіць і дазваляе нам планаваць нашу дзейнасць. Такіх людзей на сённяшні дзень не так шмат, я спадзяюся, што іх будзе больш. Это троху больш за 200 чалавек, якія маюць пастаянную подписку. Вось, ну, я спадзяюся, што нашы гледачы і гледачкі будуць далучацца таксама і да ежемесячнай подписки, каб мы маглі планаваць нашу эвакуацыю, дапамогу палітвязням і ввогуле працаваць і жыць далей. Што ж, наколькі я памятаю, гэта называецца рэкурэнтныя плацяжы, і гэта значыць, што гэта 200 такіх анёлаў у беларускіх палітвязняў, якія дапамагаюць рэгулярна, не спыняючыся, якія па-ранейшаму упэўненыя ў тым, што гэта мае сэнс. І ну вось статыстыка ад байсола: 107 эвакуацый за восень. Так, вельмі шмат дапамогі. Я думаю, што гэтыя высілкі яны не здарма, і яны безумоўна маюць свой плён. Дзякуй вялікі. Андрэй, адпускаем цябе. Ты ў Вільні цяпер, я так думаю, так, да? Я ў Вільні. Гэта змрочная вечаровая Вільня, у прынцыпе, якую ўжо не адрозніць ад змрочнай вечаровай Варшавы. Беларусаў раскідала, канешне, па свеце, але тым не менш. Андрэй Стрыжак, кіраўнік фонда байсол, быў з намі на сувязі. Да пабачэння, Андрэй. Шчасліва і ўдалай эстафеты. Працуем далей. Дзякуй вялікі. Сябры, вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Тут пакуль што я адзін буду працягваць нашу размову з вами. І вось гэта лічба 107 эвакуацый, да, прычым іх колькасць расце. Яна вельмі цікавая, да. Як беларусы сёння эвакуююцца, некаму шанцуе гэта зрабіць праз краіны, у якія ходзіць нейкі транспарт, да, там, можа быць, нават лётаюць самалёты. Таму з хваляваннем, да, калі ты праходзіш гэтыя кантролі на мяжы, калі ты працягваеш свой паспарт, свае квіткі, калі ты думаеш, забяруць цябе, не забяруць, пройдзе гэты нумар ці не пройдзе, да, але людзі выязджаюць. Зусім іншая гісторыя, гэта калі супрацоўнікі фонда ведаюць пра канкрэтны выпадак крымінальнага пераследу, пра тое, што чалавеку вось проста цяпер пагражае небяспека, і тады вывозіць яго даводзіцца, як кажуць, лясамі, балотамі, да, вось нейкім такім чынам. І гэта ўжо зусім іншая гісторыя, зусім іншыя ўражанні, і, канешне, зусім іншы ўзровень таго, каб чалавеку пашанцавала, патрэбны ў такой сітуацыі. А мы з вами цяпер вернемся да фільма пра палітвязняў з усходняй Германіі, які зняло Еўрарадыё, і мы вам пакажам яшчэ адзін караценькі кавалачак, прабачце, пра тое, як адбывалася эвакуацыя тады. Тады гэта было не падпольна, тады гэта было абсалютна афіцыйна. Рэжым усходняй Германіі гандляваў палітвязнямі з заходняй. Пасля таго, як грошы ад заходніх немцаў паступалі на рахункі немцаў ва ўсходняй Германіі, людзей сажалі ў аўтобусы, і вось што, як гэта адбывалася, да, размова з рэальным чалавекам, які ехаў у такім аўтобусе, яго ўражанні. Давайте поглядим. А потом нужно было идти в автобус. Это был западногерманский автобус. И у водителя была кнопка, нажимая которую он менял номерные знаки на автобусе. И вы можете себе представить, какие эмоции, какие чувства испытывали люди, которые на таких автобусах пересекали границу ГДР и ФРГ.
Это было очень по-разному, потому что разные люди воспринимают одну и ту же ситуацию, исходя из собственного эмоционального состояния. Есть политзаключенные, которые рассказывали нам, что в автобусе была гробовая тишина, потому что когда люди заходили в автобус, им говорили: «Вы должны молчать, никто не должен знать о покупке, о передаче людей и вообще об особенностях этого процесса». Люди, которые заходили в этот автобус, были в ужасе, потому что боялись, что их в любой момент вынут оттуда, потому что Министерство безопасности имело такую силу, что в любой момент могло отказаться от подписанных документов. А были ситуации, когда муж или жена в таком автобусе после многих лет отсидки впервые встречались, и в таких автобусах было пролито очень много слез. Но самым эмоциональным был момент, когда автобус пересекал границу и оказывался на территории ФРГ. Были свидетели, которые говорили: водитель всегда вставлял в проигрыватель кассету, чтобы играла западная музыка. Когда автобус подъехал к границе, я чувствовал себя так плохо. Меня чуть не вырвало от этой поездки. Мы еще не знали, что и как будет происходить. А потом мы оказались в приграничной зоне. И вот тогда я понял, что во время поездки из автобуса вышли 2 сотрудников Штази. Было уже около 18:00, уже стемнело. Это было 5 декабря. А потом я подумал, что же теперь? Автобус остановился и стоит. Я подумал, почему? Почему автобус останавливается? Но он не стоял. Это был роскошный туристический автобус. У него была пневматическая подвеска. На нем бы вы даже не заметили, что на дороге выбоина. Просто в ГДР на дорогах остались только выбоины. А в Западной Германии шоссе было таким гладким, что я решил, что автобус стоит. Но потом мы увидели сквозь деревья, что где-то мигают огни. Потом была первая остановка на заправке, и я почувствовал себя лучше. А потом я просто вышел, чтобы подышать западным воздухом. А потом стали появляться ланч-пакеты, напиток капризона или пакеты с гигиеническими средствами. Некоторые свидетели говорили, что в момент пересечения границы водители говорили им: «Вот с этого момента вы свободны. Уже никто не сможет причинить вам зла». Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, сябры. Мы працягваем нашу міні-эстафету пра эстафету салідарнасці з палітвязнямі «Галасы праз межы». З намі на сувязі Італія, Юлія Юхно, прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў гэтай краіне. Прывітанне, Юлія. Прывітанне, бонасэра. Вось як. Добра. Вось, раскажыце, калі ласка, якія мерапрыемствы да эстафеты салідарнасці праводзілі вы? Я так разумею, гаворка пра 2 выставы. Ну і вось тут пачынаецца цікавае. Так. Мы правялі 2 выставы ў гэтым, у рамках эстафеты. Гэта была выстава ў Балоні Ксіши Ангелавай пра палітзняволеных і таксама выстава ў Флорэнцыі артыстаў у выгнанні. Вось, одна адбылася месяц таму, а другую мы знялі літаральна учора. Вось, і нас завершыцца учора. Што гэта былі за выставы? Першая выстава Ксіши Ангелавай, я думаю, што мы ўсе ведаем, што гэта за выстава, гэта партрэты палітзняволеных, і гэта не першы раз, калі мы робім гэтую выставу ў Італіі. Першы раз быў, мне здаецца, у траўні, у Турыне, потым быў Рым, і вось потым была Балоня, і ўжо калі мы далучыліся да эстафеты, гэта была ўжо балонская выстава. Конечно, нам вельмі пашчасціла, так сказаць, з памяшканнем, тому што гэта было такое прахадное месца, там вельмі шмат людзей побачыла твары нашых палітзняволеных. Я так думаю таксама, што магчыма і задонацілі, але наша асноўная мэта у гэтым годзе, я спадзяюся, што ў наступным будзе інакш, гэта прыцягнуць увагу да Беларусі не толькі ў сэнсе рэпрэсій. Конечно, выстава Ангелавай, яна расказвае пра палітвязняў, так? Але выстава ў выгнанні, яна больш расказвае пра мастацтва, пра тое, што ў нас адбывалася, мовай мастацтва. Вось. І у Італіі гэта спрацоўвае, таму што Італія у нас вельмі, ведаеце, якая краіна. І
Таму вось гэта была такая наша асноўная мэва прыцягнуць увагу у розных сэнсах, у пазітыўным больш, таму што ў негатыўным і так усе ведаюць пра нашу краіну. Ну і ўвогуле ў Італіі вы ведаеце, пра Беларусь ведаюць толькі з-за чарнобыльскіх дзяцей гэтых усіх праграм, таму нам трэба яшчэ шмат працаваць над тым, каб нашу павестку тут прадвігаць, піарыць Беларусь. Вось я якраз хацеў запытацца, ну ёсць такі цікавы бэкграунд у выглядзе гэтых чарнобыльскіх праграм, але мне здаецца, што дзеці Чарнобыля гэта было даволі даўно. Праўда, ўжо магчыма тое пакаленне, якое прымала гэтых дзяцей у сваіх сем'ях, гэта ўжо людзі даволі сталага веку. Ну а канешне, хацелася б звяртацца да маладых людзей, да тых італьянцаў, якія сёння гэтую краіну прадстаўляюць, да, якія з'яўляюцца яе будучыняй. І вось ім беларуская тэматыка, яна цікавая, ці можа быць, хутчэй яны проста ўвогуле не задумваюцца, вось як гэта па тэмпераменту, што ёсць там нейкая Беларусь, там ёсць людзі з там нейкімі праблемамі там і так далей. З чым вы працуеце там на месцы? Ох, якое складанае пытанне. Я тут вам магу хвілін не ведаю колькі адказваць. Ну, не трэба, ёсць хвілінак 5. Окей. Мы працуем так само з студэнтамі, напрыклад, у гэтым годзе і ў прошлым годзе і увогуле ўжо 3 гады я праводжу лекцыі ў тэхнікумах ці ў ліцэях і расказваю пра Беларусь ад пачатку, так расстаўляю ўсё па месцам па сваім. І гэта цікава. Ведаеце, заўсёды аўдыторыя такая вельмі уключаная. Ну, канешне, ёсць заўсёды тыя 5 чалавек на задніх радках, якія глядзяць у тэлефоны. Але ёсць і тыя, хто задаюць пытанні, і пытанні задавалі розныя, і пра тое, што я думаю пра рэжым, і пра тое, што я думаю пра іх прэм'ер-міністраў былых і тыя, хто ёсць зараз. Ну, карацей, розныя былі пытанні, але я бачу, што гэта цікава, і мы працягваем працаваць з моладдзю. Ну, магчыма, не тое, каб усё атрымліваецца, таму што, ведаеце, нашы магчымасці таксама абмежаваныя, але мы спрабуем, робім тое, што можам зрабіць. Але ўвогуле, да, у цэлым аўдыторыя такая, яна вельмі непадгатоўленая, яны ўвогуле некаторыя не ведаюць, дзе знаходзіцца гэтая краіна, таму што вось яны там спыніліся дзесьці, калі савок разваліўся, і вось яны там засталіся. І, канешне, хтосьці ведае больш, той, хто цікавіцца, хтосьці менш. Мы стараемся, мы праводзім розныя мерапрыемствы, не толькі выставы. Як у гэтым годзе так атрымалася, што вельмі шмат выставаў. Але праводзім таксама і купальні, народныя святы, музычныя. Вось у гэтым годзе прыязджалі да нас крыві з купальнем. Ну, то бок робім рознае, каб з розных бакоў паказаць нашу краіну. Ну і такім чынам таксама прыцягнуць і моладзь, і італьянцаў майго ўзросту, да, і старэйшых, таму што са мной зараз працуюць шмат італьянцаў, якія прымалі ў сябе беларускіх дзяцей. І я думаю, што, магчыма, гэта стала такой нітачкай. Нітачкай? Чаму не? Ось, паміж імі і намі, так. Што вы чуеце найперш, калі кажаце, што вы з Беларусі ў адказ? Вось якая асацыяцыя ў людзей? Ну, вы ведаеце пра Чарнобыль, я заўсёды чую пра Чарнобыль. Гэта вось там, дзе Чарнобыль быў? Бок нават калі людзі не прымалі дзяцей, да, але вось гэтая асацыяцыя пра то, што была гэтая катастрофа і што там забруджанне. Ведаеце, людзі, якія прымалі дзяцей, у іх былі таксама дзеці, і гэтыя дзеці зараз як бы выраслі, і таму яны таксама памятаюць, і некаторыя яшчэ падтрымліваюць нават сувязь з гэтымі дзецьмі, якія ўжо як бы і не дзеці зусім. Вось, таму, так, ведаеце, няма чагось, што іх дасылала. Адной яшчэ была ў гатэлі, і там успомнілі, што Шагал гэта вось, гэта вось ваш Шагал, вось. Я такая, ого, нічога сабе, якія веды, паглыбленыя для Італіі. Ну, а вось гэтыя праблемы, якія агучвала Ірына Маклейн на пачатку стрыма, што калі яна ў Шатландыі, у Эдынбургу пачынае казаць, што яна з Беларусі распавядаць пра Беларусь, яна адразу чуе, Лукашенко, і на гэтым, у прынцыпе, веды людзей сканчаюцца. Ну,
Ну окей, у нас таксама ведаюць про Лукашенко, нават не ўсе, але штосьці там ведаюць. Некаторыя кажуць, пачынаюць пытацца, на якой мове мы размаўляем. Вось буквально 5 хвілін таму літаральна мне пазванілі і запыталіся, нам трэба прачытаць кніжку украінскую, чамусьці патэлефанавалі мне, ці вы размаўляеце, на якіх мовах вы размаўляеце, на рускай, на украінскай? Я кажу, не, я на беларускай размаўляю, напрыклад, можа, не так вельмі, як мне б хацелася таго, але размаўляем такі, ну ладно, то знайдзіце нам украінцаў. Я паабяцала знайсці. То бок ёсць над чым працаваць, але нават такія вось цікавыя, да, можа быць, несуразныя крыху сітуацыі. Вы, беларусы, там на украінскай мове ж таксама размаўляеце, да, это нормально. В прынцыпе, мы размаўляем, разумеем, прынамсі. Я думаю, што калі б вы пачалі чытаць кніжку па-украінску, то... як вы ацэньваеце увогуле тое, як прайшла сёлетняя эстафета? Ўсё ж такі атрымалася пашырыць гэтае кола замежнікаў, якім беларуская тэма стала неабыякавая, не скажу, можа, цікавая, да, але, прынамсі, закранула іх. Ведаеце, я думаю, што атрымалася, гэта толькі пачатак. Я думаю, што гэта не такое аднаразовае мерапрыемства, якое сёння пачалося і там праз месяц скончылася, а што гэта будзе такі працэс. А пачынаць штосьці новае заўсёды вельмі складана. Я вельмі удзячная камандзе, якая ўзялася да гэта ўсё, таму што я не разумею, адкуль яны бралі сілы на тое, каб гэта рабіць, бо гэта вельмі велізарны і складаны праект. Вось, і адбірае шмат сіл, часу, і улічваючы, што ўсе валанцёры, я разумею, як гэта было складана. Таму я думаю, з майго пункту гледжання, што атрымалася, будзем расці далей, будзем працаваць далей над тым, каб было больш магчыма збіраць больш грошаў, да, для нашых рэпрэсаваных палітвязняў і для ўсіх тых катэгорый людзей, якія пацярпелі ад рэжыму. Ёсць над чым працаваць, але я бачу гэта ўсё ў пазітыўным такім ключы і буду далучацца далей. Вы ведаеце, у мяне былі крыху іншыя ідэі ў гэтым годзе, але атрымалася так, як атрымалася. Я думаю, што ў наступным годзе паспрабую ажыццявіць тое, што я не змагла ў гэтым. Вы таксама валанцёрылі, так? То бок праца ў дзень, а вся гэта арганізацыйная актыўнасць, да, гэта неяк вечары, там, у вольны час? Вы ведаеце, маё жыццё зараз шмат, як бы нельга падзеліць на працу, і калі ў мяне ёсць вольны час і невольны час, усё маё жыццё гэта Беларусь, гэта барацьба. Вось, і калі я не занятая выставай, я занятая дыпламатыяй, калі не занятая дыпламатыяй, я занятая дзецьмі рэпрэсаваных, і гэта такі працэс, таму я не выключала, я просто уключылася тымі мерапрыемствамі, якія я магла далучыць да гэтай, таму што таксама былі часовыя рамкі, я заўсёды падыходзіла, як бы, але, да, таму не магу сказаць, што я выдаткоўвала час. Я проста рабіла гэта ў звычайным рэжыме нон-стоп. Што ж, яшчэ адзін рухавічок эстафеты салідарнасці «Галасы праз межы». Юлія Юхно з Італіі, з Народнай амбасады Беларусі ў гэтай краіне была з намі на сувязі. Дзякуй вам вялікі, Юлія. Мне здаецца, што, можа быць, нельга, канешне, быць валанцёрам бясконца, да, але пакуль хапае вашых сілаў, я вельмі сцешаны гэта чуць, і дай Бог, каб іх хапала яшчэ далей. Вось, таму што ўсё ж такі ўсё паціху атрымліваецца. Дзякуй, да пабачэння, сябры. А мы працягваем яшчэ адным невялічкім відэа. Гэтае відэа знялі адмыслова для эстафеты беларусы, беларускія палітвязні з асацыяцыі палітвязняў Беларусі. Яна караценькая. Мне асабіста было цікава ў ім, што ж яны думаюць, да, вось гэтыя беларускія палітвязні, былыя палітвязні, якія апынуліся на волі, да, што, з якімі думкамі яны вось жывуць і што для іх важна. Давайте паглядзім гэтае кароткае відэа. Гэты ролик створаны беларускімі палітвязнямі, якія знаходзяцца ў міграцыі.
Усё ад акцёрскай гульні да здымкаў і монтажу зроблена нашымі рукамі. Мы хочам паказаць, што нягледзячы на адлегласці і выпрабаванні, мы памятаем і шануем сваю культуру. Але разам з гэтым мы становімся часткай культуры тых краін, што нас прытулілі. Германія, Польша, Літва. Мы сустракаемся, каб разам гатаваць ежу, дзеліцца традыцыямі і знаходзіць агульныя гістарычныя карані, нават у арнаментах на адзенні. У гэтым адзінстве, калі нас пытаюцца, а можна я з табой, мы адказваем так, давайте, пойдзем разам. Разам мы голас, які чуваць праз мет. Но звонок тебе грозит срок за пару строк. Да, тут так себе вайб. Видимо, пора, ну что ж, бывай, родной край. По кустам ночной тропой. Да ладно, стой, постой. А можно я с тобой? Стой, можно я с тобой? С тобой, постой. Стой, можно я с тобой? С тобой, постой. Стой, можно я с тобой? С тобой, постой. Стой, можно я с тобой? Сябры, вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, вяртаемся да эстафеты салідарнасці галасы праз межы. Шатландыя, Літва, ЗША, Італія, калі не лічыць усходнюю і заходнюю Германію, у якіх мы пабывалі таксама дзякуючы фільму пра палітвязняў з тых краінаў і тых часоў. А цяпер да нас далучаецца яшчэ адна, ужо 5-я краіна, гэта Швецыя, і Вікторыя выходзіць на сувязь з намі. Вікторыя, са Стокгольма, так? Так, прывітанне. Прывітанне. Раскажыце, калі ласка, што беларусы Швецыі рабілі для эстафеты салідарнасці, як гэта было? Так, мы вырашылі правесці беларускі вечар у рамках эстафеты. Ён у нас прайшоў 30 лістапада, і мы яго назвалі «Беларусь – краіна свету», бо вырашылі, што мы павінны ісці ад нечага пазітыўнага і светлага, што ёсць ва ўсіх нас. І наш вечар падзяляўся на 3 часткі. Першая частка – гэта выстава беларускай мастачкі, якая працуе пад псеўданімам «Мама Кіс-Кіс». Такі вось цікавы псеўданім. Другая частка – гэта была гістарычная лекцыя пра агульныя ў гісторыі Беларусі і Швецыі. І трэцяя частка для страўнікаў і сэрца – гэта дранікі. Вось мы вырашылі зміксаваць гэтыя 3 часткі, пачалі з дранікаў, каб задобрыць людзей, каб паказаць, што калі у нас такія смачныя стравы ёсць, то і культура ў нас таксама на адпаведным узроўні. Я магу таксама расказаць трошкі пра выставу. Скажыце спярша, ну я, канешне, ведаю адказ хутчэй за ўсё, але якая з 3 частак спадабалася людзям найбольш? Якая знайшла найбольш водгукаў? А вось ведаеце, цяжка сказаць. Я думаю, што вы думаеце пра дранікі, натуральна, але гэта не зусім так. Канешне, дранікі ўсім спадабаліся. Мы спадзяваліся на тое, што дранікаў хопіць на ўвесь вечар, каб цягам вечара людзі хадзілі і елі іх увесь час. Але не, на жаль, яны скончыліся даволі хутка. Ну, гэта, канешне, прызнак таго, што прыкмета таго, што яны спадабаліся людзям. Але і выстава, і лекцыя спадабаліся не менш. Раскажыце пра выставу. Я бачыў відэа, у нас, на жаль, вось не хапае часу яго паказаць, але я так разумею, што карціны такія даволі абстрактныя, да? То бок, раскажыце, як успрымалася, як гэта было? Я ўвогуле пачну з таго, што нам вельмі пашанцавала, бо калі мы пачыналі працаваць над гэтым праектам, мы даведаліся, што ў Швецыі жыве беларуская мастачка, якая працуе ў стылі стрит-арт, і мы вырашылі, што вось гэта тое, што можа быць вельмі цікава і дапаможа нам паказаць гэты вось унутраны свет беларусаў. Мы расказалі ёй пра эстафету, пра мэту гэтай эстафеты, і яна вырашыла зрабіць цэлую выставу, прысвечаную беларускаму свету вось на гэтай эстафеце. Выстава падзяляецца на 4 розныя этапы. У першым этапе расказваецца пра тое, адкуль у нас ёсць гэты свет. І адказ у гэтым першым этапе адразу вы знойдзеце. Гэта пра тое, што гэты ўнутраны свет мы атрымалі ад сваіх бабуль, дзядуль. Гэта наша культура, гэта наша мова, то бок гэта наша спадчына.
Другі этап расказвае пра тое, як гэты свет дапамагаў нам выжываць, бо гістарычна склалася так, што гэты ўсе акалічнасці, гістарычныя штукі, якія з намі здараліся, гэта ўсё было нялёгка, і нам патрэбны быў гэты свет, каб выжыць. Наступны этап расказвае, канешне, пра 20-й год, як гэты свет вырваўся з нас, і апошні этап расказвае пра беларусаў, якія зараз знаходзяцца ў розных частках усяго свету і аб'ядноўваюцца разам, каб паказаць, што мы ўсё яшчэ ёсць, і нас гэты свет ніякім чынам не убіць, не забіць. Вось. І ўсё гэта праз стрыт-арт, я так разумею, да? То бок праз такія фрагменцікі, невялічкія такія замалёвачкі, якія, ў прынцыпе, можна, да, убачыць, дзе-небудзь уявіць на сцяне, так, але цяпер яны былі ў рэальнай выставе. Гэта вельмі цікава. Так. І мы яшчэ дапамагалі нашым гасцям разабрацца у карцінах, бо, як вы правільна сказалі, яны даволі абстрактныя, можа, не кожны можа зразумець, што мы, ці мастачка мала на ўвазе, і таму мы зрабілі тэксты да кожнай карціны, якія пісала вядомая беларуская шведская пісьменніца, журналістка, і яны таксама у нас знаходзіліся ў перакладзе беларускім, які зрабіла нам сапраўдная настаўніца беларускай мовы, якая таксама у нас у Швецыі ёсць. Ось. Вельмі цікава. Тое, што знайшлося столькі людзей, да, то бок, якія кожны са свайго боку, і яшчэ што цікава, што все, хто патрэбны быў, я так разумею, знайшоўся. Знайшлася... Да, мастачка, знайшоўся чалавек, які змог зрабіць подпісы. Нам увогуле вельмі пашчасціла, бо ў нашым праекце прымалі удзел самыя сапраўдныя прафесіяналы. Гэта мастачка прафесійная, гэта, як я ўжо сказала, пісьменніца і журналістка, гэта настаўніца беларускай мовы, якая займалася перакладамі. Гэта чалавек, які зрабіў цудоўную проста па сваім содержанню гістарычную лекцыю. Гэта прафесар гісторыі Андрэй Катлярчук. Ён ужо вельмі даўно жыве ў Швецыі, выкладае ва Упсалаўскім універсітэце гісторыю. Ён зрабіў вельмі цікавую лекцыю гістарычную пра агульнае ў гісторыі беларусаў і шведаў. І ўсё яшчэ да таго ж гэта ўсё здымалася сапраўдным аператарам, бо так, слушна вы сказалі, што ўсё проста, усе зоркі сышліся. Дзякуй вялікі, Вікторыя, бо са Швецыі, у прынцыпе, можа быць, гэта таксама мой бабл, а можа быць, гэта асаблівасці маёй псіхікі, але застаюцца ў памяці такія навіны, там некаму адмовілі у там дазволе на жыццё, некага там вывезлі куды-небудзь, нейкія праблемы, да, хаця вось апошняя навіна з шэрагу такіх падобных, яна была якраз пра тое, што шведы перагледзяць нейкім чынам свой падыход да беларусаў. Я так разумею, што не ў апошнюю чаргу, дзякуючы такім івэнтам, такім падзеям, ну, але, канешне, і дзякуючы актыўнасці народных амбасадаў, я так думаю. Канешне, в першую чаргу гэта дзякуючы актыўнасці народнай амбасады. Мы насамрэч працуем з гэтым пытаннем вельмі шчыльна, бо тое, што адбываецца ў шведскіх судах, у шведскай міграцыйнай службе, гэта, ну, зусім ненармальна. Мы вядзем барацьбу з гэтым уже даволі даўно. Мы спадзяемся, што яна дасць нейкі пазітыўны вынік. І насамрэч некалькі дзён таму мы атрымалі адказ, што справы насамрэч будуць перагледзены, але вось пакуль яны не перагледзены, будзем чакаць. Дзякуй вялікі. Ўсё ж такі спадзяюся на добрыя навіны, спадзяюся на працяг эстафеты і спадзяюся, што ў шведскай каманды, якая правяла цудоўныя мерапрыемствы, сёлета ўсё атрымаецца і надалей. Дзякуй вялікі, Вікторыя. Дзякуй. А мы вяртаемся ў студыю, і ў нас сябры застаўся яшчэ адзін суразмоўца. Я ўжо пералічаў краіны, з якімі мы былі на сувязі ў гэты вечар цягам гэтага ўжо амаль 2-гадзіннага стрыму. Шатландыя, Літва, Злучаныя Штаты Амерыкі, Італія, вось Швецыя. І паўсюль ёсць беларусы ініцыятыўныя, беларусы, якім цікава распавядаць пра Беларусь замежнікам, беларусы, якім неабыякавыя праблемы тых беларусаў, якія жывуць унутры краіны, тых беларусаў, якія апынуліся за кратамі у імкненні
нейкім чынам наблізіць нашу агульную мару, дэмакратычныя перамены і дэмакратычную Беларусь. Ну а цяпер апошняя краіна, якая далучаецца да нас, і апошні госць, вітаем Віталя Маўчанова з Талліна, з Эстоніі. Прывітанне, Віталь. Добрый вечер, Павел. Віталь, намеснік прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце, але таксама, я так разумею, прадстаўнік эстонскай дыяспары, беларусаў Эстоніі. Якая гэта дыяспара? Яна актыўная, яна вось шматлікая. Раскажыце пра тых беларусаў, якія вось актыўнічаюць там на поўначы. Я не думаю, конечно, что яна адрозніваецца ад шмат других дыяспор, але у нас вельмі добрая дыяспора, могу казаць. У нас ёсць два пакалення дыяспоры до 20-го года і пасля 20-го года. До 20-го то, што та дыяспора, якая была, вельмі шмат людзей. Гэта тыя людзі, якія прыехалі яшчэ ў савецкі час, засталіся, і так беларусаў у Эстоніі там 13 000 чалавек, якія лічаць себя беларусамі, але там без пашпартоў, ці з пашпартам Эстоніі, ці без грамадзянства. Вось, каля 3000 грамадзян Беларусі, якія пражываюць тут з беларускім пашпартам, ну ці з іншымі дакументамі, як зараз пасля 20-го года, як вы ведаеце, у нас шмат праблем з пашпартамі і з дакументамі. На жаль. Але ж дыяспора для гэтай колькасці людзей яна актыўна, але не магу казаць, конечно, што гэта... То есть у 20-м годзе, у 21-м годзе дыяспора была сильно больш актыўна. Зараз народ... Тут, наверное, зараз не вельмі добра говорить слово марафон, але ж у нас гэта жизненны марафон нашай барацьбы. Таму, да, гэта не эстафета з палачкай на 100 метраў забега, гэта, на жаль, длинная дыстанцыя. Але людзі дапамагаюць, людзі шмат робяць, людзі вельмі добра робяць. І вось, калі мы перайдзем немножко далей, і вы мяне спросіце пра наше удзельнічства у выставе, калі вы дазволіце, то што зрабілі, як гэта было, які ваш удзел у эстафеце? У самым добрым месцы у Талліне, у самым цэнтры, дзе праходзіць большасць таллінцаў і жыхароў і гасцей сталіцы, мы зрабілі выставу. Мы зрабілі выставу 24 вялікія плакаты, якія нарысаваў пан Змітор, які пражывае ў Даніі, беларускі мастак. І палавіна з іх было, так скажем, на злобу дня. Выстава называецца «Беларусь равно Европа», а палавіна была якраз... Другая палавіна, яна якраз казала аб тым, што агульнага паміж Эстоніяй і Беларуссю. І гэтая выстава вельмі шмат прывлекла увагі сярод жыхароў, бо, як вы ведаеце, Таллін, Эстонія, гэта яна ўхадзіла ў состав Савецкага Саюза до 91-го года. І тут ёсць вельмі шмат людзей, якія вельмі любяць Расію, СССР, хаця яны былі апошні раз у 96-м у Москве, ці там у 93-м у Санкт-Петербурге. Они не ведаюць, што происходит, але прапаганда тут до 22-го года вельмі актыўнічала. Таму мы зрабілі гэту выставу, якую яшчэ да адкрыцця. На адкрыццё у нас было 19 снежня. Прыязджала візіт Светланы Ціхановскай, таксама супаў, і была міністрка культуры Эстоніі. Таксама былі амбасадары, і амбасады нам дапамагалі з фінансаваннем гэтай выставы, насамрэч. Вось, яны таксама выступалі. То есть гэта было такое вельмі вялікага ўзроўню было адкрыццё, але 19-го з раніцы я получаю ад пана Змітора паведамленне, з тым, што выставу завандалілі. Ага, то бок яна была падрыхтаваная, мусіла адбыцца адкрыццё вось у гэты дзень. Яна вулічная выстава, да. І яе завандалілі, яе хтосьці завандаліл, але там нічога напісана не было, ведаеце, там просто маркерам якія-то там сімвалы, але дзетства, падрастковы ўзровень, усё гэта добра. Мы
все зрабілі добра, выстава адкрылася, мы сцёрлі вандалізм і гэтак далей, а праз некалькі дзён опять праходзіць у наш чатик, у нас много беларускіх чатикаў, як говорится, праходзіць таксама фотаграфіі аб тым, што еўрэі плацяць за гэтую выставу, і што мы габіч, то бишь мусор, трэш, і гэтак далей, і гэтак далей. І тут дзяўчына з дыяспоры дасылае фатаграфіі як хлопца, які гэта робіць. То бок яны нават не хаваліся ці не думалі, што іх будуць здымаць, да, але яны не думалі, ён прыходзіць, ён відзе, разумееце, вы заходзіце на выставу, вы ездзіце па адной з самых вялікіх вуліц і вы бачыце, як адзіны, у паліцейскай форме на каленях стаіць другі чалавек, які ён страляе ў галаву, гэта ўсё перакрэслена і напісана «Stop death penalty in Belarus», то есть «Остановіце смяротнае пакаранне ў Беларусі». І нам гэта вызывае эмоцыі, гэта вельмі эмацыянальна, когда сидзіць Путин, на руках у яго сидзіць маленькие Лукашенко, кого нельга называць трымае ядерную зброю в форме матрошки, і гэта вызывае эмоцыі людзей, і гэта вельмі добра. Мы недоўга думая, конечно, написали заяву ў паліцыю, паліцыя возбудзіла уголовную справу зараз аб вандалізме, вось, і не ведаем, чым гэта закончыцца, мы дадзім знаць, як што будзе, але ж вось такія вот людзі ёсць, і яны не цэняць нічога добрага. Можа быць, яны адмыслова падасланыя некім, таму што, напрыклад, у Вільні такія графіці абразлівыя, яны ў беларускіх месцах з'яўляюцца даволі рэгулярна. Можа быць, гэта і проста, нейкія хуліганы, але так ці інакш, слухайце, я б нават не стаў нічога рабіць. Гэта ж вулічная выстава, яна жыве сваім жыццём. І тое, што на вуліцах ёсць розныя людзі падыходзяць, і розныя людзі па-рознаму рэагуюць, гэта частка мастацкага працэсу. Я з вами згоден на 100%, але ж, па-перше, перад адкрыццём... справа крымінальная, гэта святое, гэта, канешне. Трэба... Мы ўсё удалілі, а зараз нет, мы не выдалялі, вось яна недавно только была дамантавана, некалькі дзён назад, і яна зараз у нас знаходзіцца з гэтымі надпісамі габіч ва ўсім, і што нас спансуюць яўрэі, і што не савецкая армія, яшчэ якая, то есть такая дрэнныя словы, якія ўжо гаворыцца ўжо не дзетства, гэта ўжо не дзяцінства. Дзякуй вялікі, Віталь. У нас, направда, на гэтую размову было ўсяго 10 хвілінаў. Мы так паставілі за мэту ўкласці гэты стрым у 2 гадзіны. Але я бачу, што, па-першае, вы вельмі цікавы суразмоўца. Мне здаецца, што вы не бывалі да таго ў стрымах Еўрараду. Гэта нейкая хіба з нашага боку. Вось, абяцаю вас запрасіць яшчэ таксама, як і тых удзельнікаў эстафеты, якія былі гатовыя выйсці з намі сёння на сувязь. А гэта прадстаўніцы народных амбасадаў Беларусі ў Аўстрыі, і той самы пан Змітор, аўтар вось гэтай выставы, пра якую распавёў нам Віталь Малчанаў. Абяцаю запрасіць асобна, каб больш змястоўна, больш часу было пагаварыць пра вашыя праекты. Дзякуй вялікі. Добра, было, направда, у мяне яшчэ шмат пытанняў. Мне вельмі цікава, вось, напрыклад, як складаюцца стасункі паміж старой дыяспорай, якая яўна мае вельмі розныя настроі, і вось гэтай новай дыяспоры, якая, мне здаецца, мае такі адзін магістральны настрой. Але пра гэта ўжо ў наступным стрыме. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Сябры, мне засталося нагадаць вам у апошні раз, што гэта міні-эстафета, 2-гадзінная эстафета на Еўрарадыё, прысвечаная вялікай даўжынёю некалькі тыдняў, можа нават у некалькі месяцаў, эстафеце салідарнасці «Галасы праз межы». Мы пабывалі у 6 краінах, калі не ўлічваць усходнюю і заходнюю Германію. Мы паслухалі беларусаў з гэтых краінаў, яны распавялі нам пра тое, што яны рабілі у гэтых уварунках, у межах гэтай эстафеты. Сябры, збор грошай не быў асноўнай актыўнасцю, асноўнай мэтай эстафеты «Галасы праз межы». Але нагадаю вам, што гэты збор працягваецца, што ён ёсць на старонцы «Бай Сола». Зараз я скіну вам нават у чатик спасылачак сам сабой на гэты збор. І калі вы ў бяспецы,
калі вас хвалюе гэтая праблема палітвязняў, то туды можна заданаціць, як распавёў нам кіраўнік БСОЛ Андрэй Стрыжак, які быў у нашым стрыме, мне здаецца, з паўгадзіны ці 40 хвілінаў таму усе грошы назіральная рада эстафеты салідарнасці размяркуе так ці інакш на карысць палітвязняў, якія вызваліліся, на карысць сваякоў палітвязняў, калі там ёсць такая мэта у гэтай эстафеты. Спасылка неўзабаве будзе ў чаце. Магу сказаць, што за час нашага стрыму мы сабралі больш за амаль 250 еўра мы сабралі. Гэта не шмат. Гэта не шмат, але мне здаецца, што гэта таксама грошы, і гэтыя грошы не будуць лішнія у беларускіх палітвязняў, у тых, хто вызваліўся, і тых, хто цяпер ён бяжыць ужо не эстафету, як сказаў наш апошні госць Віталь Маўчанаў, ён бяжыць ужо марафон жыцця. Павел Свярдло працаваў з вамі пры мікрафоне. Каманда Еўрарадыё зрабіла гэты стрым магчымым. Дзякуй вам вялікі. Да пабачэння. Жыве Беларусь.